Вітаю усіх. Думаў, зараз трэба ж падвяшэнне яшчэ ў гэта самае уціў ты там паўсюль вось гэта ўсё раскідаць і не раскідаў яшчэ. Што чат прыйдзецца пачакаць. Вітаю усіх, вітанкі. Я трохі праспаў. Ледзь з ложка ўстаў. Вітаю усіх. Я зараз паўсюль па соцсетках раскідаю. Пачалі ўжо. Так. Зараз. М. Можа, які малюнак. Зараз самае складанае ў раскідванні ў соцсетках гэта знайсці які малюнак. Полнайтам яшчэ пашанцавала. Ён мае шмат чаго цікавага, якіх артоў. Не адно і тое ж выкладваеш хоць кожны раз. Так. Так, ёсць. Я толькі зараз разумею, што ў тэме Hollow Knight вось зараз на бэкграўндзе яна нейкая змянілася. Я так разумею, што увогуле галоўнае меню змяняецца ад кожнай канцоўкі у залежнасці ад канцоўкі. Бо ёсць неяк, падаецца, ён больш цёмны варыянт нейкі, чым быў арыгінальны, і там ёсць яшчэ дадатковыя гукі. Толькі зараз заўважыў. Так, усё, нарэшце. Нарэшце пачынаем. Я затрымаўся, мы амаль на паўгадзіны пазней пачынаем. Сёння робім толькі шлях болю і больш нічога. Таму што, ну, можа быць, што паспеем, але першая і апошняя задача гэта шлях болю. Будзем яго дабіваць. У мяне вельмі такое адчуванне, што апошняе, што мы рабілі ў папярэдні раз, гэта і ёсць апошні сегмент, бо ён нейкі прям, ну, на галову складаней, чым астатнія, хаця, можа быць, і далей будзе. Там медытатыўны шлях болю, ну, нармальна ўсё, як заўсёды. Я, дарэчы, я, по-моему, на шляху болю, калі мы скончылі, ну, у мяне, карацей, не так даўно быў момант, што я літаральна ўвесь дзень пакінуў Hollow Knight адчыненым пасля таго, як мы пагулялі. Так, мне прыйдзецца зрабіць некалькі штук, можа быць, для так сам. Альбо не, паглядзім. Давайте пераглядзім нашы амулеты, бо гэта адзінае месца, дзе нам будзе гэта зручна зрабіць. Бягун нам нічым не дапамагае. Устойлівае цела я ў папярэдні раз выкарыстоўваў. Усе амулецікі ў нас выключна тое, каб нам было зручна паркур рабіць. Можа быць, хуткі выпад яшчэ? Там няма куды яго ўставіць. Так. Герб абаронцы. Гэта вось героічны пах выдае. Гэта нам не патрэбна. Хоць штосьці ўставіць. Споравы грыб. Слава майстра. Гэта ўсё нам
не патрэбна, гэта будзе перашкаджаць візуальна. Блин, я нават не ведаю, калі ўстаўляць, то што ўстаўляць-то. Шыпы пакут не падыдуць. Можа быць, грыб паставіць. Але навошта ён мне? Так, давайте тады... Я нават не ведаю, я, может быть, просто пакінуў бы без этого сам. Хотя бягун, в принципе, неплохая идея. Давайте, нехай будзе. Оп, пачалося. Першая смерть, мы яшчэ до шляху болю не дайшлі. Ладно, я пожадаю акенца зачыніць, але не ўпэўнены, што ждаю ў той же момант. Я просто крыху соненька перашкаджаю. Мне перашкаджае дзве штукі. У меня нешта брудны манітор і гэта самае, і акенца свеціць. Я вось вагаюся, можа зараз гэта зрабіць. Пакуль мы далёка. Праблема якая? Мы прайшлі ў шляху болі даволі далёка. Так. Але зараз нам прыйдзе з самага пачатку з адным но, але у нас там будзе скарут яшчэ. Бок мы зможам прайсці трохі далей. Трохі хутчэй наадварот, у сэнсе. Вітаю, вітаю, Прыбай. Я сёння з затрымкай пачаў стрым. Не здзіўляйцеся. З самага пачатку шлях бою. Калі вы, каб вы разумелі. Просто сам факт таго, што ты ідзеш адпачываць, то ўсё досыдос. Гэта шчыра, вось гэты спачатак, мне падаецца, он адна з самых складаных штук. Ён трохі такі душнаваты. Так, Я нават чую па голасу, чаму затрымка. Так. Я вельмі позна лёг, і гэта, як звычайна, мне у выходныя часта засіджваюся, таму што я, па сутнасці, нешта сваё гуляю, там, ну, нешта медытатыўнае сабе ўключаю і, карацей, засіджваюся. Я доўгі час не гуляў у гульні, якія займаюць шмат часу, тыпу таго ж Баннерлорда, напрыклад. Учора мяне Crusader Kings з'еў, ну, каб вы разумелі. Я наадварот іх пазбягаю, таму што я разумею, што яны патрабуюць шмат часу, а ў мяне няма часу, і, карацей, вось такое, і ў выніку такая хрень з такімі гульнямі атрымліваецца. То бок туды же ідзе цывілізацыя і іншае. Вось, учора я Crusader Kings заліп і ўсё. І ўсё, і вы мяне згубілі, карацей, я просто... дабраўся. Думаў, што крышачку пасяджу перад сном. У выніку пад раніцу скончу. Да, што будзеш рабіць? Яно неяк ненаўмысна атрымліваецца. Я ў Crusader Kings, дарэчы, у гэта самае. Мы апошні мод, які гулялі на гэтага самага, на Володара Пярсцёнкаў. Вось у яго я гуляў. Я гэта мод далей тыркаў. Не шчасціць мне неяк з таймінгам. Я на тую пілу, калі я прыходжу своечасова туды наверх, то я прыходжу, мне не атрымліваецца скок апошні. А калі не своечасова, то скок атрымліваецца, я паміраю аб тую пілу. Я, можа, нешта лухту рабіў дагэтуль, не трэба было рывок рабіць. Ну, трэба было рывок просто рабіць, а не скакаць, як я скакаў. Ну вось, неудалы таймінг. Пачакаем сабе трошки, палечымся.
Блін, криху, там зачепити було. Ось, не удало тайминг. И все. И ты приезжаешь литерально под эту пилу. Так. Почекаем еще. Отлечимся. Блин, крышечку зачепился. Знову не удало тайминг. Так. Будем не, шеф-болю, конечно, это нечто свое, свой вогуле ритм. До речі, песня гэта не снілася. Не снілася ў сэнсе, што хтосьці казаў у чаце, што будзе мне яна сніцца. Лухта нейкая. Так, пачакаем. Чакаем і адлечымся. Я яшчэ водзічкі пап'ю. У меня вероятность у покоя некая просто шаленая. В смысле, что ее отсутность прям отчувается. Я думаю, я буду за водичкой бегать еще. Потому что я прочнулся, и по сути у меня все сухое. Упс, не то натиснул. Еще не вечер. Ты у сенсе про великотность? Альбо про эту самую, про песню. У песни все шансы есть. Я думаю, мы нормально, мы еще не будем, думаю, все 3 годины лупить. Адзінае, что я хотя бы ведаю прикладно, что робить. То бок для меня не будет такого, что я вывучаю, як робить штуки. Адзінае пачатак, ён складаны у незалежнасці. Я не ведаю, ён мне складаны кожны раз. Ну, потому что неяк абсолютно немагчыма. Ну, типу, ты калі пачынаеш, я не ведаю, як ты можаш ведаць, у які момант піла прыязджае. Типу, можна прыслухоўвацца, але як мне прыслухоўвацца, калі я размаўляю з чатам? Ну, як гэта магчыма? Да. Так, есть. Первый сегмент. Блин. Есть другие сегменты. Тут 10 скорот будем. Ось тут ён. Мы зараз скарысталіся скаротам, каб прыйсці адразу у больш познюю частку гэтага самага шляху болю, то бок мы скарацілі дзесьці сабе 1/3, можа, яго сабе. Але, на жаль, не адразу да апошняга сегмента, які нам варта трэніраваць. І вось гэта мы зараз адразу на сегменте, які мне выклікаў складанасці ў папярэдні раз. І вось зараз толькі ўзгадаць бы, як я яго рабіў той мой момант, які мне складаны быў. Таму што я, па сутнасці, яго ўдала зрабіў толькі адзін раз.
Вітанки, Люцик. Кот прийшов. До мене чогості. Не атрымалася. Нават пакуль не атрымліваецца дайсці туды, дзе у мяне была праблема. Так. Там... Што я там рабіў? Там, по-моему, я просто зрабіў двойным скокам. Блин. Я, па сутнасці, скарыстаўся... Смешна. Гэта самае, дапамагаць прыйшоў. Ну, ён так нешта мім прайшоў. І сеў на стол там, ну, не каля мяне, а на іншы стол увогуле. На кухонны пайшоў. Так. Блин, вось гэтае месца, вось я зараз дабраўся да яго, і я зноў... Што мяне забіла? Ладно. Мне падаецца, я не бачу ўсе штукі дакладна яшчэ. З таго, што мне белае на белым, і яшчэ соненька не дапамагае. Чат тут згубіў, на жаль. Ну? Я зачапіўся, але чамусьці не змог адскокнуць. Это вельмі дзіўна. То бок у мяне атрымалася прайсці сегмент. Таму што самае складанае гэта вось гэты пераскок. Там ёсць пераскок на калоне. Тыя, хто былі ў папярэдні раз, яны ведаюць. Для тых, хто не быў, для вас усё новае. Абсолютно. Зараз я спрабую просто максімальна хутка дабрацца да таго месца, дзе я быў у папярэдні раз, каб не паўтараць. І мне была праблема якраз таки на вось калоне трохі вышэй. Зараз. Оп. Вось на гэтай калоне. І вось я зараз патрымліваць праваліўся ўніз просто. Ну блин. Я зараз заскочыў наверх. Карацей, пераскочыць з аднаго боку калоны на іншы, то бок, калі я з левага боку заскочыць на правы. Вось гэта самае складанае для мяне. Таму што час ад часу, я калі націскаю кнопку мне патрэбна скокнуць у першым, блин, амаль у пэўны момант, калі я зваліўся з платформы. Просто калі я зраблю гэта занадта рана, то я ўвогуле не зраблю гэта са сцяны. Мне патрэбна пад сцяною зрабіць скок. Калі я зраблю скок занадта адразу пасля таго, як упаду, вы бачыце, я удараюся аб галавой аб столь. Калі я зраблю гэта... Блин, і я зараз рывок зрабіў навошта. І тамкі Фрэя. Фрэя прыйшла. Вось. Калі я занадта рана гэта раблю, то я б'юся галавой аб столь, альбо ўвогуле ад сцяны адскокую. Калі я зраблю гэта дастаткова позна, то я просто падаю ўніз дастаткова моцна, каб не мець магчымасці вярнуцца. І я падаю туды ўніз. А там такі мікрамомант, які я для сябе яшчэ не вызначыў, дзе ён. Блин. Вось зараз я адолеў гэты мікрамомант, але далей запароў. Але гэта, я кажу, гэта самае складанае тут у гэтым сегменце. Катушкі вырашылі праверыць, ці правільны рэльеф робіць тых дыкі. Ну так, яны майстры па тых дыках. Ось зараз позна зрабіў.
А зараз я спяшаўся у таймінг, не паспеў, калі пілы прылятаюць. Мне, па сутнасці, патрэбна проста дачакацца моманту, калі яны наверх уедуць. Ну я ў гэты момант, можа, не туды паглядзеў, я проста не заўважыў той пілы, якая мяне забіла зараз. Зараз дачакаемся піл. Ну вось. І не своечасова. Блін. Головой об стенку ударился. Но па сутнасці у мяне самае складанае гэта вось апошні сегмент. Вось гэтая сцяна ў пачатку, на якой я зараз правазіўся. І гэта самае. Пакуль вось тое, дзе я не прайшоў, але там я па сутнасці не навучыўся пакуль праходзіць яго. Гэта мне проста складана. Вось. Прайшлі, віншую. Ну, як не шлях волю яшчэ. Але сегмент, які больш за ўсё даваў складанасцяў. Так. Не так это працуе. Опс, амаль. Не атрымалася. Дзіўна. Просто взял да разбіўся аб столь з размаху. Опс. Неудалые тайминги у меня. Блин, калі спыняюся, прям реально шмат часу у анімацыі уходзіць. Трэба страляць. А зараз чаму ж скок не спрацаваў? Калі патрэбна было. Зараз пачакаем. Пачакалі. Дзіўна, не працуем. Ось, зараз працавала. Кок чамусьці позна спрацоўваў пасля заклёна. Рывок не зрабіўся. Пум-пум-пум. Вось зараз зноў просто скока не было. Таму што я спадзяваўся, што змагу скокнуць своечасова. Так, зараз. Оп. Адлячылася адна. Это было... Когда, конечно. Опс, я не пытайте. Может, не прочнулся, что все ж таки.
Зараз яшчэ можа 2 спробы, і я пайду вадзічкі сабе налью, бо лухта нейкая. Я прям, мне сушыць просто жесть. А чаму? А зараз-то я спецыяльна зараз тайміў. Ладно, третий раз яшчэ зраблю. Ладно, не спрацавала. Пайшоў вадзічкі браць. Зараз буду. Настолько сухо, что я запар зараз 3 стакана воды просто выпил. И 4 себе взял. Как вы разумели, померы этой проблемы. Добре, працягваем далей. Ну, працягнули. А, у меня не хапило, зразумеў, на закон не хапило. Просто ўсё. Упс. Чаму зараз не спрацавала?
Такое адчуванне, што я падзатарможаны яшчэ з прасонья. І я кнопкі проста я тыпу ў галаве ў сабе іх націскаю своечасова, а эфект я бачу з затрымкай. Можа не прачнуўся. Блин, я перапынак не прыбраў. Вітаю. Плашку не заўважыў, так. Я гэта яшчэ такі. Вітаю, Чпотейто. Вітаю, ВРБ Геймінг. А я ж там нават... Это настолько абсурдна. Я зараз помер, калі раскрыліся крылы. Я нешта не так раблю, там же я праходзіў гэты момант ужо. Зараз не праігнараваў ён проста мой інпут. Ну, вось зараз ён толькі на другі інпут мой зрэагаваў. Мне бы, ведаеце, шэх болю, гэта такая штука, на якую хочацца дадаць две рэчы на экран яшчэ. Гэта... як ён? Па сутнасці, колькасць смерцяў. Ну, хаця бы адкідваць, колькі мяне разоў адкінула назад. Смерць это 0 адбываецца. Мы просто вяртаемся назад. І ведаеце яшчэ гэты інпуты мае. Таму што месцамі просто абсурдна, я тлумачу вам словамі. Калі я рэальна, ну, тыпу, ёсць націск. Ой. Што зараз адбылося? А чаму у мяне даўно рывок уніз ёсць? Што? Адкуль у мяне рывок уніз? Што? Даўно ён у мяне? Што за лука? Это мне падавалася заўсёды, што гэта праз нейкі гэты амулет робіцца. Это лаўкач, мне падаецца. Ага. Олдар будзе здольны рабіць рыўкі хутчэй, як і рабіць рыўкі ўніз. Ідэальна падыходзіць тым, хто жадае рухацца як мага хутчэй. Я проста ніколі гэтым не карыстаўся. І мяне ў лаўкачы цікавіла толькі яго здольнасць рабіць рыўкі хутчэй. Што, дарэчы, не вельмі актуальна тут. Там сам рывок хутчэй, па-моему, не становіцца, ты просто часцей можаш іх зрабіць на больш кароткім кулдауне. Што круто на босс-файтах, але тут... Вось нарэшце. Дабраліся. І, па-моему, зараз будзе апошні сегмент, на якім мы захраслі. Так, это ён. Ну што, падрыхтаваліся? Зараз мы тут до конца стрима. Опс. Дзіўна атрымалася зараз. Ладно. Добро. Лечится.
Музычка максимально трагічная. Ведаеце, што я зразумеў, хоч ўсё баланс гука зусім не той. Я, мне здаецца, яго... А, не, выпраўляў, вы паглядзіце. Я падумаў, што я пасля пятнічнага стрыма не выправіў. Нормально я так натупіў у пачатку. Галоўнае так не ператрымліваць, насамрэч, сачыць за здароўем, а то я так магу сябе забіць. Ну, поехали. Мой падыход. Я чакаю пачатку, калі яны высунуцца, і толькі тады скачу. Вось зараз. Оп. Пашлі па тэмпу. Там ёсць магчымасць зрабіць крыштальны рывок, але я яго не раблю спецыяльна для таго, каб злавіць гэты рытм у пачатку. Таму што я тады удала прыходжу на наступныя шыпы далей. Вось сюды. Блин, десяткова скокнуў. Вось, бо калі не своечасова прыходзіш далей, то па сутнасці ты проста атрымліваеш, там складана злавіць таймінг тады. Вось, прасцей проста ў пачатку зрабіць гэты сегмент, які насамрэч непросты. Так. Потому што вельмі важна, калі вы прылятаеце і куды. Вось зараз. Оп. Блин. Трэба было скакаць далей, не затрымлівацца. Ну нічога, пакрыху прачнуўся, сканцэнтруюся і ўсё атрымаецца. Упс, рано. Ай-яй-яй, не дацягнуўся. Так, ну пятніцу на гэтым жа ўчастку скончылі. Так, я ўжо дабраўся да яго. Бэйбі джамп. Зараз хутка даскакаў танк, і яно насамрэч, ну ты ж вучышся, як бы рабіць. Я кажу, я, па-моему, на папярэднім стрыме яшчэ казаў, гэта ў асноўным такімі штукамі гэта праблема пазла, то бок ты павінен разабрацца, як рабіць. То бок з-за таго, што ты не ведаеш, што далей цябе чакае, і на спробу і трэніроўку у цябе сыходзіць усё больш і больш часу. То бок, напрыклад, калі я фэйлю дзесьці ў канцы нейкага складанага сегмента, то мне патрэбна больш часу, каб навучыцца яго рабіць. Вось, і чым складаней яго рабіць, і чым складаней дабрацца да гэтага месца, тым даўжэй будзе працягвацца гэтае навучанне. А калі ўжо ведаеш, што рабіць, то значна прасцей, канешне. Ну і плюс я скаротам скарыстаўся, яшчэ важны момант.
Потому что я рабіў не ўвесь прям сегмент. Блин. Вось гэта штука я далей пакуль не праходзіў. То бок, ну, я зараз дабраўся туды, дзе я не ведаю, што рабіць пакуль. Ну, як правільна рабіць. Чым часцей буду туды даходзіць, тым больш я разбяруся, як яго рабіць. Блин. Потому что там, по сутнасці, піла, якая ездзіць по нізу, даволі хутка, і там ёсць раздзяляючая скала, под якую мне патрэбна праскочыць. То бок, па сутнасці, на ўзроўні самой гэтай пілы. То бок, самае правільнае будзе дачакацца, пакуль піла з'едзе і ў апошні момант праскочыць за ёю. Але што далей рабіць, у мяне няма плану. Я не зусім разумею. Блин. Не удало. Я по сутнасці кожны раз, калі то бью, я водичку пью. Это сабе душу вертаю в реальном житті. Ау, не у той бок удар. Блин, хотелось... А, не, там рывок я не зрабіў. Мне патрэбна абавязкова скокнуць на пілу своечасова неяк. Там. А потым за ёй праследаваць. Блин. Не затаймил. Чым стабільней мы пачнем прыходзіць да таго моманту перад пілою, тым лепей. Таму што там будзе час пой. Не той бок ударыў. Новая хрень, я неяк по-іншаму зараз гуляю, і я новую сабе праблему знайшоў. Я пачынаю біць у апошні момант, калі я скачу, і я б'ю наперад, а не ўніз пад сабе. Дагэтуль я не памятаю, каб мне такое ўвогуле здаралася хаця бы раз. Там трагедыю Люцик робіць. Нічаго. Вось, мне нельга піла. Карацей, важна, піла, па сутнасці, яна ездзіць улева-ўправа, так? То бок яна вось гэта робіць. Як я зараз паўтараю. Мне патрэбна, калі яна ў крайнім баку, у цэнтры уявім сабе, што вось, ну, вось тут, каля чорнага рыцара, вось гэтай полага чорнага, ну, я не ведаю, ён тут чорны, полы рыцар, статуя яго, і уявім сабе, што гэта раздзел вось гэты, так? То, па сутнасці, мне патрэбна ударыць па гэтаму самому, па піле і працягваць рухацца па ёй. Ой, о, дарэчы, на полым рыцары можна скакаць. Вось. Ударыць па піле, прасунуцца з ёй, не рабіць рыўкоў. Калі яна уедзе, за ёю зрабіць рывок пад разрывам гэтым і потым скокнуць двайным. Вітаю, Вячеславіч. А некай павагі да брата. Ну, я не чакаў. Вось, у выніку атрымліваецца такая вось камбінацыя. То бок, удар, рывок і потым двайны скок у канцы. Гэта важна, таму што важна не скарыстаць двайны скок. Блін.
чмарыць. Важна не скарыстаць двойны скок у пачатку. Я часта даволі карыстаюся двойным скокам. Я часта эканомлю рывок і часта не карыстаюся двойным скокам. Мне ці не дакучае мне гэтая музыка, я шчыра на яе не канцэнтруюся. Мне, скажем так, і ёсць чым заняцца ў гэты момант. Добра, што яна не вельмі прыцягвае ўвагу маю. Таму што... О, блін, зачапіўся. Бо калі бы яна была прыцягвала ўвагу, то была б праблема. Ой, блін, затайміў дрэнна. Опс. План такі. Мы праходзім шлях пакут, я не ведаю, колькі на яго спатрэбіцца, я не ўпэўнены, што гэта апошні сегмент да канца, але ў мяне ёсць вельмі такое адчуванне, што гэта і ёсць апошні сегмент у шляхе пакут. Ён занадта адрозніваецца ад астатніх. Я думаю, гэта, тыпу, выпрабаванне таго, што мы рабілі дагэтуль. Там яшчэ павінен быць сценкавы платформінг дзе-небудзь там у канцы. То бок, і я думаю, што ўвесь гэты сегмент, ён будзе прям без перапынку. А дзе... Ну, напрыклад. Я не разумею. Я думаў, што я там нешта далей пабачыў, што мне падкажа. Там ёсць піла, тэарэтычна. Ну, глядзіце, я не магу далей прайсці. Таму што там... Люцик, што такое? Што за трагедыя ў кота? Там, па сутнасці, ў цэнтры піла, то бок уявім сабе, што полы рыцарь гэта піла, так? Цэнтральная, якая там знаходзіцца. Па ідэі, я б гэтую пілу магу збоку... Я зараз, што мне як атрымалася? Я праскочыў, зрабіў рывок і падскочыў двойным, то бок у канцы, то бок вось гэты жэст атрымаўся, так? І я мог бы ударыць па піле, каб падняцца ўверх яшчэ і затрымацца. Але я не разумею, як гэта працуе. То бок, ну, куды мне далей? Таму што мне патрэбна даволі далёка далей? Можа быць, калі дачакацца яшчэ моманта, калі піла праедзе далей пада мною, і апынецца ў правым баку, і тады, ну, скакаць, то бок, на той... Можна нейкім чынам залезці на пілу цэнтральную, і ў далёкі момант тады саскочыць рыўком і ударыць аб яе і праглядзець, што там далей. Просто я не ведаю, куды, што мне патрэбна захаваць з маіх двух здольнасцяў, каб я там іх скарыстаў. То бок, ну, з таго, што я не ведаю, што там наперадзе, я не ведаю, да чаго мне рыхтавацца. Зноў я ударыў наперад. Я неяк па-іншаму пачаў трымаць геймпад, можа, альбо рабіць нейкі пэўнае дзеянне. Ау. Будзе схадзіць яшчэ узяць вады. Толькі пазней. Ау. Зноў удар наперад, я не ведаю. Я разумею зараз за чаго, але мне настолькі часта патрэбна скакаць наперад управа, што я па сутнасці амаль заўсёды заціскаю управа і толькі ў пэўны момант уніз. Можа з-за гэтага.
Блін, не трималося. Не трималося. Ну, няма думак і пачуццяў. Ну, гэта пра стрымеры яшчэ. Я такі, я просто машина для скокаў і ўсё, і больш нічога не сталося ў маім мозгу. Вось, зноў удар наперад, а? Уляцеў у космос кудысьці. Ау. Нешта дзіўнае зараз адбылося. Маладое пакаленне сасудаў зусім не паважае старэйшых. Дык гэта самае. Яны ж аднаго пакалення-то. Мы ж аднаго пакалення з полым рыцарам. Ау. Блин. Это занадто частая проблема уже становится. Я не могу нормально... Я фейлю там, где раней нават и не подумал бы, что будет проблема. Были проблемы вось гэтай скокі платформы. Вось, на якой зараз запароў, дарэчы. Зараз просто, я калі прызямляюся, я б'ю не ўніз, а наперад. Гэта новый приколдес. Там людска нейкі движ. Увогуле у катоў. Я толькі на фоне чую, як яны саскокуюць. Блин, рано. Вітаю, Чевич. Блин. Знову, я не ведаю. Ну, типу, реально просто косяк на ровном месці. Але ж цікаво, чому Полу став дорослим, а ми не? Я так разумею, что Полы провел певний час, ну, скажем так, мы провалялись, я ведаю, короче, ну, у меня есть теория. Карацей, Полы рыцар рос пэўны час у палацы з каралём. Яго ведалі. Пра яго ахвяру ведалі, тыпу збіраліся, што збіраліся рабіць, то бок, ну, пра гэта ўсё было так рана, там трэба пазней неяк таміць. Маё меркаванне, што мы, калі выбіраліся, то бок там быў момант, калі мы такія, лезем на платформу, такія ледзь трымаемся, і бачна, як Полы маленькі яшчэ ідзе за гэтым самым, за каралём. І мне падаецца, што Полага не крыхтавалі да таго, што ён будзе рабіць, да яго працы. А мы зваліліся ўніз і правялі там унізе яшчэ невядомую колькасць часу. Я не думаю, што сасуды растуць ад таго, што... Я думаю, што сасуды самі па сабе, яны як бы не маюць магчымасць... Яны не растуць як бы глобальна. Вось. Але Полы рыцар правёў сярод, ну скажем так, жывых пэўны час, то бок яго шкарлупка, ён можа шкарлупу нават некалькі разоў скінуў і, ну як жучкі растуць, так? А мы засталіся ў той самай шкарлупе, у якой былі, калі былі малыя. То бок, ну, з таго, што ўнутры няма чаму расці. Я думаю, што Полага рыцаря рыхтавалі да таго, каб ён быў, ну, выканаў сваю задачу. Вось. То бок яшчэ была трэніроўка яго, пэўная. Мы гэтага проста не праходзілі. І мы не пражылі жыццё. Мы, па сутнасці, ў бездані правялі нейкую, ну, шмат часу, пасля якога мы абудзіліся і нарэшце выбраліся ў нейкія, ў гэтай закінутыя землі. Дарэчы, вось гэты момант мне цікава, як мы апынуліся звонку. Вось гэта, на гэта ў мяне адказа няма. Нават падказкі нейкай.
Таму што можа нас спецыяльна хтосьці выцягнуў для гэтага пэўнай мэтай. Таму што з бездані ніякага шляху наверх няма, ён запечатаны пячаткай караля. Кароль запечатаў усе неўдалыя эксперыменты, а мы былі дакладна ззаду засталіся тады. Ну, у катсцэне як мінімум. Блін, зноў наперад ударылі. Таму што Полы рыцарь, тое, што яго падрыхтоўка была, гэта сведчыць, вось, напрыклад, у тым жа палацы мы зараз знаходзімся, і мы бачым яго статуі паўсюль, так? Яго статуя ў цэнтры горада, то бок, ну, ён вырас дакладна да таго, як апынуцца ў чорным яйку, а калі яго забраў кароль і гэта ператварылася ў нейкае, типу, не ведаю, ну, ордэн, не ведаю, што-небудзь такое было, типу, яны падрыхтоўвалі яго, і гэта была актыўная, важная штука ў іх, сацыяльная. Таму што пра Пола, вы бачыце, у палацы больш статуй полага рыцара, чым статуй караля. То бок гэта было прям важна. Ау. Дай зноў атака наперад. З таго, што занадта актыўна прыходзіцца пераключацца наперад і ўніз. Дзіўна, што папярэдні раз. Вось, зноў. Я за яе толькі зараз паміраю, і шмат якіх спроб зафейлена выключна за яе. Прапусціла гэты момант. Хто у нас маці? Я не думаю, што у нас ёсць маці. Хаця, з іншага боку, гэтую самую Орнет, яна ж таксама адна з сасудаў, проста яна неўдалы сасуд, я так разумею. Ну, тыпу, яна неправільна зробленая. Яна зроблена праз павучиху тую. Вось. І таму, можа быць, у нас маці і ёсць? Просто у меня такое адчуванне, што у нас толькі стваральнікі былі. Блин, я не ведаю. Орнет не сосуд? А яна ж казала, што мы браты, тыпу, вось гэта ўсё. Яна прагаворвала гэта. І была рэпліка, дзе яна казала пра тое, што мы, тыпу, адно і тое ж. Таму што яна-то ведае, што хто мы такія. Татка адзін той же, што мы браты. Ну можа быць. Можа быць, я з гэтага неправільную выснову зрабіў. Я не ведаю. Это вельмі складаная комбінацыя. Там, калі я жадаю зрабіць тое, што я зараз, у мяне толькі другі раз, каб вы разумелі, у мяне атрымалася дабрацца туды, каб паспрабаваць тое, што я жадаў, але гэта так складана. Глядзіце, там гэтая піла падвешана даволі высока, і калі я раблю рывок і скок у канцы, то я апынаюся проста на ўзроўні пілы, і я змагу зрабіць адзін удар. А пасля гэтага мне патрэбна будзе зрабіць яшчэ адзін скок і зноў удар у бок. Я ніколі... Просто у мяне няма месца, дзе патрэніраваць... Пачакайце-ка. Зараз. Блин, я не магу гэтага пратэсціць тут. Я не магу гэтага пратэсціць тут. Я спрабаваў зараз зрабіць гэтую камбінацыю, якую я жадаю зрабіць, і падаецца, яна... Альбо яна не працуе. Ну вось, калі ўверх скакаць, то нормально. А бакавы удар не атрымліваецца. Я просто падаю далей униз.
Можа быць, мне ўстойлівае цела перашкаджае гэта зрабіць. Праблема. Occupation rejected vessel for the infection. Ага. Так, Тата, бледный король, стваральники Тата, белая леди Мати. Блин, белая панна, это королева? Это спойлер, але ладно уже, мы так далі глубоко, что... А я не здагадаўся. Ну, типу, я... Альбо я здагадаўся і уже забыўся про гэта. Мы проходили до белой панны, да и там, яна у 10 у садах королевы знаходится. Я думал... Не, падаецца, я думал, что гэта королева. Просто что мы не зразумела... Ну ладно, мне их сувязь не зразумела пакуль. Угу. Зразумеў, карацей. Ну, Хорнет нам это... сваячніца, але толькі па бацьковай лініі. Блин. У мяне праблема, я не ведаю, што там рабіць, прям не ведаю. І мне падаецца, што ўстойлівае цела можа мне поўнасцю мой план запароць. Таму што мне патрэбна зараз, каб я затрымаўся... А, слухайце, можна ж затрымацца ў паветры. Але гэта не рэсетне мне здольнасць. Блин. Я реально, я просто не ведаю, што там рабіць. І я так рэдка туды дабіраюся, што я думаю, я буду зараз вывучэннем гэтым займацца вельмі доўга. Таму што я не бачу варыянтаў залезці на тую пілу. У меня была ідэя забрацца на пілу, якая збоку там. Бо там, по-моему, падаецца... Калі там пашчасціць, там увогуле сцяна, по-моему. Я там могу утрымацца. Было бы добра залезці туды і паглядзець яшчэ раз. Блин. Клятые шипы. Схаваліся не своечасова. Хтосьці вельмі жадаў, каб я кветку аднёс. Это важно. Просто я думаю, што я пакіну такія вось выпрабаванні розныя, я пакіну на наступны раз. Ну, тыпу, мой план зараз глобальна гэта зрабіць шлях болю за сёння ў ідэале, можа быць за заўтра, на крайняк, калі тут будзе яшчэ складаны сегмент наперадзе, які я не буду адолеваць. Ну, карацей, тое, што я жадаю, мне не атрымліваецца зрабіць. Вітаю, мега па-азерскі. Але зараз там, карацей, па-першае, там няма сцяны, за якую зачапіцца, гэта мне падалося. Другое, на той шип, яно быццам бы там спецыяльна зроблена, каб я там туды заскочыў. Просто я не ведаю, як мне туды заскочыць і пачакаць. Вось, таму што гэта адзінае, што мне прыходзіць у галаву. Ну, мне патрэбна дачакацца, пакуль піла будзе зноў у правай пазіцыі і пры гэтым мець рэсетнутыя ўсе здольнасці. Аднаго я не разумею, як мне туды залезці. Ну, як мне залезці на пілу. Потому что мне падаецца... А может быть, я недостаткова просто двойны скок? Ну, типу... Я, бывае, раблю кароткія скокі, у меня не атрымліваецца просто. Может быть, я недостаткова доўгі скок раблю. Просто па адчуваннях туды немагчыма залезці прям. Калі я не зараблю нейкага хітрыка, каб рэсетнуць сабе двойны скок. Яшчэ раз. Ау, зноў удар наперад. Складаны сегмент. Я кажу, самы складаны за ўвесь час. Калі далей яшчэ ускладненні будуць, то я прям не ведаю. Да ё-моё.
То, что не выкликало ранее проблем, выкликаю зараз проблемы. Ау. Клятий удар наперад. Чаму? Чаму зараз яно атрымліваецца, а раней не? Раней гэта праблема не было. Блин, ну реально, я кожны раз я заваливаюся конкретно гэтым. Давайте я яшчэ выдержки возьму. Вернулся. Пьем водички. Мне может треба просто перенести бутыльку с водой просто сюда. Е-мое. Так, так. Вожукнув. Я не ведаю. Я прям, ну, я гляджу туди, у мене нема ідей. Опс. Здогадайтесь, хто улагоджує диспути з банком усю раніцу. Я напрям не еду, може ти? Я, конечно, не упевнений. Опс. Я тут свой диспут пробую разобраться с полом рыцарем. Люцик, я думаю, Люцик, это має сенс. Знову шатка зникла. Треба просто набити собі другий монітор коли-небудь. Але грошей шкода. Да ё-моё, удар наперед. Упс. Спочатку накупляють гэтай крипти, проебуть у казино, а потім нам клей на рефантом кидають. Ага. Отбитие.
Ай-яй-яй, ось це було прям шкода. Я настільки сконцентрувався на таймінгі дід у Нізі, що в выніку просто не зауважив, що столь... Ну, блін, столь тут потрібно завжди сачити за ёй. У выніку мені потрібно сачити одразу, бо там складний момент. Він прям потребує сачити за, може, 4 речами одночасово, і коли ти у одной... Гэта я не кажу про керування, наприклад, те, що я роблю сам. Просто те, що потрібно улічувати. І гэта ўжо просто трошки это, не атрымліваецца рабіць. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Просто неудалый скок и все. Ай. Болюче. Ага, на мой комментар чекаєш. Так, мой комментар. Вчора стільки усяго, що я не упевнений, що... Ну, гэта было бы круто зробити. Але я стільки усяго, що... Прям, я тобі скажу... Просто пріоритети. Можна авансом зробити? Ды я не ведаю. Типу, глядзі, якая праблема у мяне яшчэ з гэтым. Тое, што я там Альчевіча хацеў відос паглядзець. Паглядзеў я яго? Не. Не паспеў. Вось, то бок, канешне, круто, але калі я каментар не магу пакінуць, то калі я буду сачыць за тым, што там і як там справа. Разумееш? Так. Это не про тое, каб пакінуць каментар, это про наяўнасць вольнага часу. Не, яго няма. До конца тыдня у мяне ўсё распісана. Типу, ну, до самага сна. Ад пачатку і до конца самага сна. І ёсць рэчы, якія трэба ўпіхнуць. Нават, ну, хоць неяк трэба ўпіхнуць усё гэта. І каментар гэта настолькі не про то, скажем так, атрымліваецца. Так что не, я думаю, что не, я хутчэй... Я скажу, что я не буду яго пакідаць, добра? Калі я яго пакіну, гэта будзе чмурэнна. Я просто здымаю сябе гэтую адказнасць, таму што... Здзяўбала, што ў мяне ёсць рэчы, якія я сабе адкладываю, што во, я потым зраблю. І я ўсё гэта зараблю, і гэтага ўсяго, нават калі яно мелкае, нават калі яно 5 хвілін. Нават калі яно 10 хвілін. Калі ў цябе ўсё па 5-10 хвілін, ты ўжо пачынаеш думаць аб тым, што я павінен паспець усё, там, мільён спраў на 5-10 хвілін, і калі ты ўжо нават не можаш пералічыць, колькі ў цябе гэтых спраў, то гэта нешта не тое, правильно? Вельмі дэматывуе. Усё, заземліліся. Я зараз перастаў даходзіць да гэтага самага. До пилы, это проблема.
блін. Треба поснідати. Ну, магчыма, було б файно. Але я па кулі гэта буду. Дзяўбаць яшчэ. Даём. Альбо, може, давайте зараз, карацей, перапынак. Трошки гэта развеюся, паснедаю, вадзічкі яшчэ пап'ю, ўсё пройду і засяродзімся. Нам яшчэ лупіць, карацей, гэты кавалак, я думаю. Хутка буду.
Вярнуўся. Працягваем. Я ажно, я ажно 10 хвілін, карацей, адсутнічаў. Хоць ты вырезаюць з ютуба такія кавалкі. А то реально, это 10 хвилин просто ничего не отбывается. Ау. Блин. Зараз. Зараз усе будзе чат, карацей, мы адолеем гэта. Вось ужо амаль перамаглі. Я не ведаю. Мне падаецца, стало горш. Я зрабіў перапынак і стало горш. Музыка грала вельмі натхняльная. Ну, усё роўно. Я не упэўнены. У мяне ў гэты чацвер спантанная паездка ў Грузію на пару дзён. Прапушчу стрым, падзівіце. Не халера сабе. Спадзяюся, ўсё добра. Ау. Так, я ўжо другі ці трэці дзень галаву ламаю, як лепш перакласці Sister Brother in Law для унутрыгульнявой энцыклапедыі Варбанда. У ангельскай гэта адно паняцце на ўсё, Sister in Law. А ў беларускай гэта можа быць і швагерка, і залоўка, і нават ятроўка. І з Brother in Law то же самае, ці дзевер, ці швагер. А там няма магчымасці абіраць у залежнасці ад гэтага самага, у адлежнасці ад нейкай асабістасці персонажа, типу, хто ён там знаходзіцца, типу, хлопец, ён дзяўчына, вось гэтага ўсяго недаступна ресурсах, так? Ау. Просто зараз. Я зараз літаральна гэта палезу глядзець. Я, ну, да что ж такое? Я літаральна просто думаю, да халера яго ведаю, вось ведаеш складанае пытанне. Калі інструментаў у перакладзе няма, прям прыйдзецца, штосьці прыйдзецца ахвяраваць. І давай будзем шчырымі, так? Першае, там же, по-моему, пачакай, усе гэтыя тэрміны, я просто іх сам не разбіраюся, шчыра, я там ніколі, я вельмі не люблю гэтыя словы, вось, таго, што я там, што яны там, дзе хто каму чаго, сваякоў я заўсёды блытаю, і таму я для чаго перапынак зараз зрабіў. Я пайшоў глядзець, што такое Brother in Law, таму што я як бы ведаю, а беларускі я яшчэ горш ведаю, ну, то бок, просто таму што я ніколі іх не карыстаю. І для мяне звычайна пофіг, ну, типу, калі чалавек кажа, я такі, ага, ну, хтосьці са сваякоў. Сваяк, карацей. Пофіг абсалютна. Іменно там рэальна прыходзіцца. Вось, і з-за таго, што я увагі гэтаму не аддаю, таму мне словы не запамінаюцца. Вось, я так і праваліўся. Вось, што маё меркаванне там. З меркаваннем, ну, калі ў цябе абмежавана рэсурсаў, то бок ты не можаш вызначыць, які пол у персанажа і які пол у таго, хто, каму ён там прыходзіцца.
а агульнага слова няма, то ну табе прыйдзецца выкарыстоўваць нейкую іншую камбінацыю. Літаральна ты можаш напісаць, конечно, вось так. Там, ну... А, не атрымаецца, я падумаў зараз, тыпу... Боже, ну я переключыўся на іншую тэму, і мне зараз мозг абсалютна проста адключыўся. А, у нас не... Блин, я не ведаю нават. Я не ведаю, гэта ты задачку задаў, конечно. Блин, усе варыянты дрэнныя. То, што я гуглю, усё дрэнна. Усё добра вырашыць пытанне з банкам і паспаткаюсь сябрамі. А, ну мне блага тады. Гэтыя гукі лёзаў пад сумную музыку, такое пачуцце марнасці без дапаможнасці ўзнікае. А мне падаецца, шлях болю ён па тое ёсць. Калі лакацыя называецца шлях болю, і гэта не шлях болю тыпу «О, тут загінула шмат персанажаў», там, ну, то бок, калі гэта, скажем так, лоравая штука. Калі гэта пра твой боль, то гэта вельмі адпаведна. Блин, я ненавижу гэтыя шипы. Там бы просто мець магчымасць, тыпу сценачку, каб пачакаць і падумаць, ну, перадахнуць. Просто падумаць. Потому что я реально не ведаю, што мне рабіць там. И мне, ведаеце, і самае жудаснае, што я туды іду, і я не маю ідэі. Я ўжо паспрабаваў усё, што я ожидаў. Залока сястра жонкі, а швагерка сястра мужа. Не, пачакай. Brother-in-law. Значэнне на ангельскай. Meaning. А, ну так, не, все нормально. Это я прочитал, быццам бы не ведаю, якім месцам. Brother-in-law, гэта будзе бразер, карацей, гэта... О, гэта адначасова і, блин, у ангельскай гэта вельмі моцны тэрмін, у сэнсе, што ён вельмі шмат пакрывае. Гэта не толькі, гэта і брат, напрыклад, жонкі, але гэта яшчэ і муж тваёй сястры, напрыклад. Вось такая штука. То бок brother-in-law гэта любая асоба мужчынскага роду, якая звязана з табой не напрямую, а праз брак, ну, то бок паміж тваімі сваякамі. То бок на адным узроўні, калі вы знаходзіце. Яна больш універсальная, так. І тое, каб паспрабаваў зрабіць праз функцыю, якая глядзіць на тое, якога пола чалавек старому старонку мы глядзім, а яна чамусьці правярае на пол не таго чалавека, старонку якога мы глядзім, а на пол чалавека, старонку якога мы глядзім перад гэтым. Ну, гэта, мне падаецца, функцыя нешта не тое робіць. Вось, можам неяк можна выцягнуць. Але гэта настолькі ускладняе задачу табе. Ну, проста тэхнічная праблема. Ёсць жа беларускі этнограф, які пра гэта старонку энцыклапедыю напісаў. Не ведаю. А, больш універсальна гэта было пра... Ну, я проста што ангельская нагугліваю. Карацей, складана. Блин, прям складаныя штукі ў тебя. А мне падавалася, у перакладзе плюс-мінус нармальныя там тэрміны выкарыстоўваюцца, не? У Баннерлорда. Я колькі гуляў, мне... Ну, зноў жа, я не самы
досведчаны ў гэтым. Я літаральна блытаю гэтыя, хто каму там кім прыходзіцца. Паміж сабою вельмі лёгка. Мне кожны раз мне патрэбна малюнак маляваць, патлумачыць, хто там з кім і чаго. Можа быць, не з-за таго, што гэта зусім настолькі нецікава, што я і назвы гэтай ні на адной мове нармальна не запамінаю. Абсалютна. Таму мне і нарм было. Ось, гэта ж ты канкрэтна падтрымліваеш пераклад беларускі Баннерлорда, так? Я ж нічога не напутаў. Ну, то бок гэта ты асноўны якраз такі. То бок то, што я гуляю, гэта якраз такі твоё, бо я гэта... Мне падавалося проста, што там на сайце іншы нікнейм нейкі. Ну, можа, конечно, ты іншы выкарыстоўваеш, а можа, я проста неуважлівы быў. Так. Ай. Зачапіўся. Галоўная падскока я там не рабіў, я просто зачапіўся галавой сваёй здаравеннай. Просто як сваячка і перакладаць не надта дакладна, але калі па-іншаму ніяк. Просто там сваякоў, там у Баннерлордзе, каб вы разумелі, інтэрфейс такі, што вы не вельмі можаце... Ну, карацей, ёсць персонаж, так, і ў яго як энцыклапедыя, я не ведаю, Турбай, ты бачыў у Баннерлорд? Я ўсё бачыў, па-моему, ты галасаваў за яго. Вось. Па-моему, я не памятаю дакладна. Вось. Просто што... Скажу шчыра, гэта не вельмі важна. Ну, глобальна, гэта не вельмі важна. Ну, на гульнявым узроўні, гэта, канешне, паглыбленне трошкі прыбівае, калі ты недакладна перакладаеш так. Вось. Але гэта не самыя важныя рэчы, шчыра ў гульні. Таму што, ну, я не ведаю, можа мяне гэта ніколі не цікавіла, таму што цябе цікавіць якога персонажа, спачатку можа быць і цікава, калі ў цябе там ёсць людзей вакол цябе ўсяго 3, там, па сутнасці у цябе ёсць брат, сястра, там, вось гэта ўсё. А хто там табе персонаж прыходзіцца, гэта настолькі неважна, цябе цікавіць толькі да якога клана ён належыць у гэты момант, таму што ён альбо персонаж, якога ты можаш кудысьці накіраваць і паставіць, і вы можете нешта вырашаць, альбо персонаж, які па-за межамі твайго кантролю знаходзіцца. Слухайце, мне падаецца, у гэтым і таймінг і ёсць. Я зразумеў, там проста патрэбны таймінг пэўны вытрымаць. Па сутнасці, ладно, я зараз переключаюся вельмі, давайте я дачытаю чат і потым мы працягнем. Петроўка жонка аднаго брата ў адносінах да жонкі другога брата, але гульня, падаецца, такое родство не пазначаецца, дзякуй Богу. Дзякуй Богу. А, ты варбандам займаешься, а не Баннерлордом, зразумеў. Баннер іншы чалавек рабіў. Зразумеў. Сваячка ў беларускай мове, мне падаецца, увогуле найбольш шырокі тэрмін, любы родзіч. Я думаю, што рэальна... Ну, я гэта, з боку гледжання Баннерлорда магу толькі меркаванне сваё выказваць, таму што толькі ў яго і гуляў, варбанга не гуляў. Але глобальна цябе цікавіць на ўсёй гульне толькі тое, ці з'яўляецца гэты персонаж часткай твайго клану. Я разумею, што, тыпу, так, поўнасцю выкідваць не трэба, ўсё, што там з гэтым не звязана. Вось, проста калі прям складана, то лепей... Блін, там вельмі цікавы таймінг трэба вытрымаць. Там патрэбна амаль у апошні момант. Блін, я нават не ведаю, цікава. Ну і, дарэчы, калі ідзе гаворка, ось фраза «Ятроўка жонка аднаго брата ў адносінах да жонкі другога брата», і мяне згубілі проста адразу. Ну, тыпу, імгненна я проста такі хоп. Я дзесьці ў сусвеце Hollow Knight раптоўна апынуўся, таму што я такі, ага. У мяне мозг у гэты момант проста адключаецца нахрен. Я разумею, што размовы пра сваякоў мне настолькі нецікавыя, ну, калі хто... Проста, ну, тыпу,
Гэта не вызначальная штука для чалавека, для мяне. Ну, мне абсолютно пафіг, хто ён там, каму прыходзіцца. Чат! Мы забраліся! Куды ты? Бля! Што? Што? А? Пра ворагаў, чаму пра ворагаў ніхто не казаў? Што за херня? Зараз босс будзе? Што? Напужалі, блин. Так. Это... Окей. Так. Мне зараз жудасна. Ну, добра захаванне ёсць, добра. Так, куды нам далей? Вы бачыце, у кагосьці там уплывае? Ён уплывае. Чат, вы бачыце? Ён далёка так пойдзе? Уи, і ў закат проста. Мы ніколі яго не пабачым больш. Так, я зараз, вы бачите, мне... Я прям напужаўся. На мяне напужалі. Давайте невялічкі перапынак, я чатку зараз наганю. Так. Лепш шлях болю. Ну я не чакаў, там прям нечакана. Так. Іван Круг. Ну ладно, добра. Ну, гэта пра, вось, тыпу, пра адносіны цэлая кніга, так? Напісаў энцыклапедыю, хто каму кім, як калі і пры якіх абставінах. Вось чалавек, якому гэта было цікава. Гэта тая кніга, якую я хутчэй за ўсё прачытаю апошняй у гэтым сусвеце. Потому что я реально, типу, хто каму, якім там, кім ён там прыходзіцца, хто каго хросны, хто там, што там, брат жонкі, сястры мужа, дваюроднага стрычнага брата, вось гэта ўсё, што? Кажа, мяне губляюць літаральна. Я запомніў кола брат, бацькі, дваюродны брат, сястра. Усё, практычнае прымяненне скончылася. На гэтым ўжо можна, в прынцыпе, скончваць. Мы абмеркаванне зрабілі. Так, добра. Ворагі, конечно, было нечакана. Оу. Мы што, прайшлі шлях болю, чат? Музычка скончылася, толькі зараз зразумеў. Мы шлях болю прайшлі, чат. Чат, мы шлях болю прайшлі. Уи! Стрычныя. Ну вось тым больш. Я, бачыце, як я, блин, гэта малайчына ў гэтым. Я заўсёды спрабую пра гэта не казаць, таму што я не разбіраюсь. Полы рыцар і кароль. Яны ў марах засталіся такімі, якімі яны былі. Бачыце на фоне? Добра. Ну, я думаю, что полый рыцарь рос литерально с королем тогда. Так, а где я? А, это перед шляхом болю. Так. Шлях болю закрылся. Я віншую, шлях болю зроблено. І ніяк пустовато нават стало. Те, що можна такого було б зробити тут. Чекайте, тут є закриті покої ще? Мені подавалося, я усё тут відкрив. Я не усё відкрив.
у палацы. У палацы яшчэ штосьці можна там справа як мінімум зрабіць. А, не, пачакайце-ка, гэта можа быць там, дзе я лямпачкі запускаў гэтыя. Альбо не. Так, яны закрываюць да лямпачак шлях. Не, можа і даследаваў. Ну, а чаму рэнчык? Віншую. Мало пакутаваў, ну, недастаткова. Лепей ждаць, каб пакутаваў, давайте абмяркоўваць стрыечных. Ну, не стрыечных, а, тыпу, увогуле, хто каму там дзе прыходзіцца, і тады вы мяне згубіце імкненна проста. Я не змагу падтрымаць размову, вось у чым праблема. А як я праходзіў тут? А, вось так. Пасля шляху болю па палацу можна проста хадзіць, як у сябе дома. Літаральна. Ён, тыпу, палац ні аб чым становіцца абсалютна ўвесь. Я просто ждаю залезці зноў наверх, каб паглядзець. Ну, тыпу, па-першае, мы зараз больш дасведчаныя, а па-другое, можна палац паглядзець. Угу. Забыўся, куды тут ісці. Чекаем. Запомню ли я такая троўка? Не, вядома, не. У меня чат, у меня ў гэты момант мозг адключаецца, я ж сказал. Я абсолютно просто, у мяне ёсць гэтая... Не ведаю. Я у далёкіх далях я ў гэты момант. Опс, рано скокнул. Я не ведаю, что я раблю, чат. Я просто... Потому что я могу сюда идти, я там иду. И мы уже проверяли это место, просто что... Не ведаю. Жадаю проверить палац. Ай. Калі кветку панясе, то яшчэ будзе магчымасць папакутваць. Добра? Просто глядзіце чат. Нам зараз мой план мінімум на сёння выкананы. Я, па сутнасці, хацеў толькі шлях болю выканаць, і ўсё. Ну, я просто думал, я не ведаў, колькі ён займе, можа... Ось так, пойдем. А мне туды патрэбна, альбо куды? Ну, в сэнсе, дзе тут хадзіць-то? А, можна з гэтага боку было. Там наверх. Толькі я так просто туды не залезу. Ой. Не ведаю навошта. Дык вось. Вітаю, Міхась, дарэчы. Карацей, план быў такі, што мы шлях полю робім. Зараз плана як бы няма. Кветачку я не думаю, што мы данясем. Ну, просто як звычайна, гэта ж усё час займае. Угу. Я просто не ведаю. Экспериментую. Может быть, найду что-нибудь. Угу. Можно ниже под их поспробовать. Поскокнуть. Так, добра, як бы я не зрабіў, усё будзе лепей, чым у французскай зрабілі, дзе назва родзіча залежыць ад полу персонажа гульца. О, і гэта ў афіцыйным перакладзе, так? Пайшлі польскую вучыць. Арэнку... О, дарэчы, арэнка, дакладна. Арэнку можам папакутваць яшчэ. Час ёсць у нас. Яшчэ нармальна, так часу ёсць. Зараз. Я жадаю уже палац дабегаць. Просто падаследаваць яго. Там, карацей, толькі я бачыў праход, які звычайны праход. Так што нічога такога.
Кветачка прасцей за шлях? Ну, глядзіце, просто кветачка, яна патрабуе планавання. Вось. Я думаю, на мой погляд. Опс. Там можно было и просто улево соскочить, и было бы нормально. Так, я гэта нешта памятаю. Я памятаю, што тут я знайшоў нейкі сабе больш зручны шлях. Вось, напрыклад. Можа я і хрэні нейкай страдаю? Тут же ні халяр не будзе, хутчэй за ўсё. А, гэта я сабе скарот тады адчыняў. Добра, мне вось сюды патрэбна. Так, калі ён пастаўляецца разам з гульнёй, то мусіць афіцыйны. Ну, гэта поўная лухта. Угу. О, залічыла. Цікаво. Зразумеў. Што я раблю і навошта, не ведаю, чана. Не ведаю, на што я спадзяюся. Там проста версія толькі будзе пакою, які мы ўжо былі, хаця я не памятаю, што там увогуле было. Такая вось цікавая гісторыя ў мяне для вас. Мы ідзем кудысьці, мы ідзем туды, дзе мы ўжо былі, каб пабачыць штосьці, што мы ўжо бачылі. Але я не памятаю, што гэта такое. Там, по-моему, тронная заля нейкая. Нешта такое. А, нейкі дзіўны таймінг у мяне. Ай, не атрымаўся. А, не-не. Уляцеў. А вось кі нам прыходзіцца маці Хорнет. Блін, пачалося. А, яна там сваячка нам, карацей. Магчыма, не ведаю. Атрымліваецца... Назву я не дам, але яна атрымліваецца былая жонка караля. А тэхнічна кароль наш стваральнік, тэхнічна наш татка. Ну я бы вось так тлумачыў. А, я ж усё, я зразумеў, як я там рабіў. Гэта патрэбна рывок крыштальны зрабіць. Не пытаць, чаму я з размаху жутком лячу на яго. Яна стэп-мам. А сваяком яна не лічыцца, так? Ну, яна мачаха можа быць, але яшчэ яна ж былая. Тыпу, звычайна ж пра мачаху кажаш, тыпу, актуальная, не? Не, я просто чат, я кажу, гэта тэму, якой я такі, што вы ад мяне жадаеце. Можна, кавелска, яшчэ адзін шлях болю правесці, а не вось гэта вось? Блин, зачепился. Здоровенная голова у меня просто. Хорнет старейшая сестра. Я не ведаю. Ну, по идее, мне подается, что так. Потому что... Хотя, блин, я не ведаю. Мы не ведаем таймлайна. Может, такого докладного таймлайна. А, блин, там мне трэба спыняцца. Не ведаю, што я раблю, не пытайце.
забыла, ці выпіла сёння антыдэпрэсант. Ну, калі забыла, то ні ў якім выпадку не пей яшчэ раз. Типу, ну, лекі ж так не працуюць. І забыўся. Потым па звычайным раскладу просто прымаеш наступна. Калі я ўніз упаду. Я там нешта бачу. Чат, я там нешта бачу. О, тут жучок ёсць. А, чому реально? Я нешта знайшоў. І гэтага мы дакладна не бачылі, я ўпэўнены. Закінута нейкая штука. Як руднік, нейкая такая хрень. Нагадвае у вантробы чарвя, насамрэч. Мы ўжо просто былі ўнутры чарвя. Что это такое? А, гэта ж... Гэта рыцары вось гэтыя, якія тут знаходзяцца? Пустэча, твоя сіла ў іншым, але твой патэнцыял бясконцасці, сіла, што можа спыняць час. Пустэча павінен прыручыць цябе. Ён рабіў гэтых рыцараў сваіх тут служыць. Гэта месца, дзе ён ствараў рыцараў. Ён вучыўся кантраляваць бездань. Гэта ж чорныя яйкі, падобныя на тое, як з якога мы вылупіліся. Просто мы вылупіліся з вялікага. Гэта чорная яйка. Ён запіхваў чорная яйка таму і чорная, таму што яно стрымлівае зянне яшчэ. Ён быў апантаны ідэяй кантраляваць зянне і шукаў спосабы, як, ну, па тыпу тэхнічныя спосабы, як гэта выконваць. Ну, я так разумею, кароль. І мы адзін з гэтых эксперыментаў. Разводная старэйшая сястра. Можа быць, вы складаныя, мне прасцей лора разумець, чым гэта. А? І гэта нас верне просто назад кудысьці, так? Дзе я ўжо быў. А, ну так. Гэта вярнула мяне назад. Толькі нейкім дзіўным чынам. Давайте уже до конца гэты шлях пройдем. What the heck is going on? Для тых, хто не ведае лора, так? Давайте... Тут со спойлерами мы уже прошли як бы гульню, і таму, ну, выбачце, калі вы не ожидаете спойлераў, то вам складана будзе пазбегнуць, асабіста калі я зараз тлумачэнне пачну. Мы зараз, увогуле агульны сусвет, было каралеўства з каралём, які для падтрымкі каралеўства для чагосьці знайшоў нейкую хрень, якая называецца зянне. І гэта літаральна святло, такое прям моцнае, магутнае. Яно чамусьці было прям важна для існавання каралеўства. Без яго каралеўства доўга не пражыве. Ну, гэта была такая вось канфліктная як бы хрень. Але зянне небяспечная херня. Вось, якая спрабуе... Ну, яна па сутнасці паглынае ўсё навокал. Мне такое адчуванне, што можа быць зверху нешта яшчэ можа нойдзецца. Ёсць такое адчуванне, трэба праверыць. Вось, але зянне небяспечная хрень, якую варта трымаць пад кантролем, інакш яна паглыне ўсё навокал. Ён, кароль гэты, знайшоў спосаб, як кантраляваць бездань, ну, просто цемру, каб супрацьстаяць гэтаму зянню, як бы, якое было як бы карысным, там зверху дакладна нешта ёсць, якое карыснае для яго. І вось у гэтай сітуацыі мы, як галоўны герой, мы адзін з гэтых эксперыментаў караля, насамрэч. Вось, мы пра гэта не ведаем у пачатку гульні, але мы з'яўляемся спосабам, неўдалым спосабам кантраляваць зянне. То бок мы, па сутнасці, пустая абалонка. Мы гуляем за пустую абалонку, каб вы разумелі. Блін, а можа і не атрымаецца туды заскокнуць. Мы гуляем за пустую абалонку, адно прызначэнне якой было, калі яна бы атрымалася, каб стрымаць зянне, то бок забраць унутры сябе зянне.
Вось зноў яшчэ прыслужнік караля. І вось яго цячэ цемра такая. Як вадкасць. Так, вось яны мёртвыя гэтыя ахоўнікі. Гэта тады мае сэнс. Ён стварыў сабе ахоўнікаў з цемры, ён эксперыментаваў, каб атрымаць сабе штосьці, ну, ён паляпшаў свае веды кантролю бездані. Вось, і калі ў яго атрымалася, як ён думаў, ён стварыў полага рыцара. Самы ідэальны, як бы, інструмент у гэтым сэнсе. Вось, і полы рыцара, унутры полага рыцара ён і закрыў гэтае зянне. Вось што ў нас адбываецца агульна. А мы зараз ва ўспамінах палаца караля знаходзімся. Ядзінае, што я тут пакуль бачыў, гэта прыслужнікі, якія кажуць толькі, мы служым каралю. Вось гэтыя рыцары, якія, ну, целы, адзінае месца, дзе я іх сустрэў, гэта ў канцы шляху болю, там, дзе я з імі рэальна змагаўся. Гэта першая сустрэча з імі была баявая. Не, пачакайце-ка, яны ў пачатку, па-моему, былі. Вось, і яшчэ наверх гэтага ўсяго. Сам кароль, то бок мы сустракалі тут успамін караля. Вось яны падзеі прыкладна. І вось он трон, на якім ужо караля няма, але мы ўспамін тут бачылі. Чакайце, што? Там стаяць можна дзесьці? Там я... Ладно. Чакайце, чаму я там стаяць магу? Зараз не магу. Яны крыва наклалі сценку на стенку. Приколдес. Я зараз знайшоў схаваную сцяну толькі дзякуючы таму, што яны крыва сцяну на сцяну паставілі. Так, па сутнасці, там ёсць рэальная сцяна, вось як гэтая. І там была фальшывая сцяна, але з-за таго, што фальшывая сцяна крыху была выпірала наперад, то я стаў на фальшывую сцяну вось так вось зверху і не мог зразумець, што за халера. І проста ударыў наперад і зачапіў гэтую фальшывую сцяну і пашкодзіў яе. За гэта я зразумеў, што я на фальшывай сцяне. Так, ну з Brother Sister можна яшчэ шваграмі ці сваякамі назваць. У гэтых тэрмінах усё адно мала хто разумеецца. А з Father Mother усе ведаюць, што хто такія свёкар і цесць, і чым яны адрозніваюцца. Я кажу, у кантэксце гэты самы у кантэксце Баннерлорда, ну, я зноў жа я толькі з ім магу параўноўваць. Там лор яшчэ. Ладно, я зараз пераключаюся паміж двума важнымі тэмамі, якія цікава патрымаць. Дык вось, у гульні, у самой, асноўныя вельмі важныя моманты, гэта якраз такі, калі ў цябе, я бы сказаў, што тыпу, калі у цябе ёсць што яшчэ перакладаць важнага, напрыклад, апісанне юнітаў, там, іх, ну, якая ў іх зброя, вось гэта дакладныя штукі. Вось гэта важней, чым гэты самы, там, квесты нейкія перакласці, вось гэта важней, чым вось гэтая механіка. Вось, яе ты можаш агульным нейкім тэрмінам проста ляпнуць пакуль, а потым прыйсці вярнуцца. Калі ў цябе ўсё астатняе ўжо гатова, можаш звяртацца да гэтага, мне падаецца так. Таму што, на мой погляд, цябе цікавіць толькі тое, ну, геймплейна, з-за таго, што гісторыя ніякая не генеруецца, па сутнасці, у цябе няма такога, што гэтая мая маці, таму яна на мяне не нападзе, таму што яна там валодае нейкай штукай. У вас адносіны могуць быць добрыя, але глобальна, калі персанажу патрэбна цябе напасць, ён проста нападае. Ну, я не ведаю, Баннерлорд так працуе. І табе пофіг, табе цікавіць толькі тыя, хто адносіцца да твайго клану і можа быць да фракцыі, да якой ты прымкнуў. І тое цябе цікавіць толькі хто каму геймплейна, мяне цікавіла толькі хто з'яўляецца таткай вось гэтай дзяўчыны, каб з татам можна было дамовіцца аб шлюбе. Вось што мяне цікавіла максімум. Вось. Гэта вось прыкладна такога ўзроўня. Галоўнае, што ёсць спіс родзічаў, а хто дакладна каму кім прыходзіцца, не істотна. Ну, спіс родзічаў у цябе ёсць, цябе цікавіць, хто прыходзіцца канкрэтна тата, прамы тата, таму што мы ў сярэднявеччы. От твой татка вельмі важна, так? Маці не настолькі важна. Табе важна, хто з'яўляецца дзіцёнкам каго, але слабыя сувязі, тыпу стрыечны, там, вось гэта ўсё нікога не... Ну, геймплейна яны ні на што не ўплываюць. Абсалютна ні на што не ўплываюць. Гэта проста персанаж, у якога ёсць з табой адносіны. Ён можа табе кіму заўгодна прыходзіцца. Больш за тое, у Баннерлордзе, напрыклад, ты калі
аддаеш сваю дачку, у мне быў абсурдны момант, я не ведаў, што гэта працуе яшчэ і з хлопчыкамі таксама. Але калі вы заключаеце шлюб з іншым кланам, вельмі важна глядзець, куды адправіцца твой дзіцёнак, таму што па сутнасці, калі твой дзіцёнак адпраўляецца ў іншы клан, то ўсё, забудьце, яго быццам бы ён быццам бы як не існуе, ён для геймплейна ён ні на што не ўплывае, персонажа такога больш няма, нічога вы не можете з ім зрабіць. Калі вы з ім павітаецеся, вы можете сустрэцца па розныя бакі полю боя, і будзе быццам бы так, не будзе нейкай драмы, што па тыпу о там бацька забівае свайго сына, ні халеры не будзе, просто ён там ёсць і ўсё. Вось гульня не настолькі уважліва да гэтага ставіцца. Гульня да гэтага неуважліва ставіцца, таму і табе не варта. Таму французы дазволілі сабе такі крывы пераклад, і што? Я думаю, нікога гэта людзей раздражняе, але не самая важная штука, і можа быць большасць гульцоў нават не заўважыла, што яно неправільна там. Разумееш, так? Вось. Ёсць важныя рэчы ў перакладах, а ёсць не вельмі важныя рэчы ў перакладах. Вось некаторыя рэчы першапачатковае, самае важнае, што ў гульні ў цябе павінна быць, гэта каб гулец прыняў правільнае рашэнне геймплейнае. Ну асабіста калі ў цябе гульня пра геймплей якраз такі. Ну Баннерлорд, ну я скажем так Варбант, я таксама думаю, то не пра гісторыю, а пра сусвет таго, што адбываецца. І калі ты неправільна прымаеш рашэнне за геймплейнае рэгулярна з-за таго, што неправільна перакладзена, гэта праблема. Вось калі ты галоўнае, каб гулец разумеў тэрміналогію, каб яна была паўсюль аднолькавая, каб утрымлівала адно і тое, што бок у цябе адно слово тэрмін нейкі ў гульні перакладаецца адным чынам, а потым іншым, гэта праблема, яно павінна перакладацца заўсёды аднолькава. Вось калі гэта тэрмін у гульні, то бок у цябе альбо вершніца, альбо конніца, то бок ну напрыклад такое не трэба змешваць. Калі ў цябе там кавалі, ну я не ведаю, на каваля можа няма, не прыйдзе мне ў галаву іншы пераклад. Вось калі ў цябе ёсць штосьці, што называецца пэўным чынам, яно павінна паўсюль называцца пэўным чынам. Нават я ведаю, што ў гульнях часта робіцца тыпу, ну я ведаю, я праграміст, я ведаю, што ты робіш часта назву нейкага юніта, напрыклад гульнявога, ён будзе па ўсёй гульні аднолькавым, але распрацоўшчыкі бывае такое, што ў нейкіх пэўных момантах яны, напрыклад, гэтае слова запіхваюць у яшчэ ў нейкі тэкст, і там яно не будзе спалучацца, то бок ну ты тыпу пераклаў, і гэтае слово яно просто там будзе не перакладзена, ну галоўна, каб яно не пераклалася па-іншаму, асабіста калі гэта датычыцца механік гульні. Прыняцце рашэння ў гульцом гэта першае, што павінна быць перакладзена і зроблена адэкватна, гэта самае прыярытэтнае, каб гулец мог прайсці гульню ад пачатку да канца, не заблытаўшыся з тым, што ён робіць. Так, жанчына пераходзіць у іншы клан, таму трэба уважліва выбіраць зяця. Ну тыпа такога, так ты уважліва абіраеш зяця сабе, ну але цябе цікавіць у гэты момант, калі ты робіш, ты абіраеш персонажа і такі о вось магутны клан, і ты такі цябе цікавіць толькі хто бацька, ну тыпу ты бачыш хлопца, які прапануе там руку, і ты такі да якога цябе цікавіць, якога колеру клан, з якім ты зараз у які ты зараз дачку сваю аддаеш. Вось такое цябе цікавіць, прыняцце рашэння важна. Это гульні ў першую чаргу. Вось. І нават калі ў цябе неўдалыя фразы там дзесьці там тэрмін перакладзены, важна просто зрабіць сабе прыярытэт з таго, што важна для праходжання, таму што не заўсёды ў гульні важны ўсе тэрміны. Вось не заўсёды. У некаторых важна. Напрыклад, у Hollow Knight, калі перакладаць аднаго і таго ж персонажа, які узгадваецца рознымі імёнамі, поўная блытаніна будзе. З таго, што і так у цябе кавалкамі інфармацыя лор падаецца, калі табе персонажа просто не так жа сама перакласці, альбо не падобна нават, то ўсё, гэта блытаніна прям жорсткая. Дарэчы, пра кавалей бачыў гульню Blade Song. Blade Song знаёмая нешта назва. Давай-ка я зараз пайду. Выбачаюся, зараз мы паглядзім лор. Я спецыяльна поўнасцю скончыць адну тэму, каб можна было пераключыцца на лор гульні. Ну, на лор, таму што там бачна чорная яйка. Там чорная яйка з таблічкай. Таблічка падобная вельмі на тое, што мы бачылі ў майстэрні, дарэчы, толькі што. Вось, ну там, дзе ён эксперыментаваў з гэтым сам лабараторыя, майстэрні, я не ўпэўнены, што гэта за хрень. Караля, і яно падобна на штуку, у якой ён рыцараў сваіх адліваў, я так разумею, таму што яны літаральна прям як для слітка хрень. Так, Blade Song, адчыняю, гляджу. Я бачыў, так.
Толькі мяне здзівіла, яна выглядае, ну, я не зразумеў, што з Blade Song, таму што яна нейкая трохі дзіўная, на мой погляд. Калі ў яе нармальны геймплей, таму што геймплей я так і не зразумеў яе, з таго, што я бачыў. Мне зацікавіла, але для мяне гэта, па сутнасці, сімулятар. Там, як бы, для тых, хто не ведае, пра што гаворка, сімулятар каваля, але можа быць, варта, конечно, дэмку пагуляць, каб зразумець, ці цікавіць мяне такое ці не. Я просто не жадаю сабе толькі сімулятара каваля, то бок я не жадаю сядзець і ўпрыгожваць меч, калі гэта не мае аніякага сэнсу, то бок і просто рабіць сабе прыгожы меч. Я не жадаю рабіць прыгожыя мячы просто для таго, каб яны былі прыгожыя мячы. Я жадаю, каб была механіка, дзе я іх прадаю, і там, дзе маю працу ацэньваюць. То бок не толькі я ацэньваю, а гульня ацэньвае маю працу і такая, тыпу, ачмурэнна. Вось гэта той меч, які там высокія патрабаванні ў кагосьці, ты там тонка нешта робіш, каб задаволіць кліента умоўнага. Ну, вось такое. Для мяне гэта вельмі важна. Вось, інакш для мяне гэта не мае сэнсу трошкі. Сімулятар каваля, так. Ну, так-то я бачыў, а я не дадаваў я сабе ў віш-ліст? Не, я не дадаў, я паглядзеў, не дадаў. Таму што я ў пэўны момант паглядзеў на яе і вырашыў, што, хутчэй за ўсё, яна проста пра тое, каб вы рабілі прыгожыя мячы для свайго ж задавальнення. Там прыходзяць заказы, ты выконваеш і атрымоўваеш узнагароду. Ну тады нармальна. Калі эканоміка ёсць, тады цікава. Можа, варта зацаніць. Дэмку хаця б паглядзець. Так, аглядзім. Няма палаючага брата, толькі адзін будзеш свяціць у цемры. Чаур стаў маяком. Чэрвь. Я думаю, чаур просто час ад часу там чарвя так напісана. Чэрвь. Стаў маяком, розум пашырыўся, каб жадаць ды шанаваць. Вечнасцю абмен на ўладу панад праклятымі нашчадкамі. Няма пылаючага брата. Гэта пра караля нешта. Гэта пра караля гаворка. Я просто не разумею тэкста. Мне бы... Я магу на ангельскую зараз пераключыцца? Гэта ёсць магчымасць падчас гульні? Бо я не магу зараз выйсці з гульні. Пачатка яднання? Што гэта такое? Что это такое? Дивно. Ладно. Так. Па-па-па-пам. А што за ўзнагарода? Мне была нейкая ўзнагарода за тое, што я зрабіў гэты шлях болю? Альбо нічога? Я шлях болю зрабіў толькі для таго, каб зарабіць шлях болю? Там нават нейкі сюжэт ёсць. Цікава. Польская тэлевізія зрабіла рэпартаж пра адлюстраванне польскіх палітыкаў у модзе на Hearts of Iron 4. Ага, цікава, окей. Я ніколі... Мне падаецца, ні разу не гуляў за Польшу у Hearts of Iron. Я не той, каб шмат гуляў у Hearts of Iron, шчыра. Блін. Я ж не магу так зараз. Вось так, можа быць, налады, гульня... Мову нельга змяняць. Блин, мне паглядзець гэты надпіс. Няма пылаючага брата, толькі адзін будзеш свяціць у цемры. Чаур, стаў, хто бы гэта ні быў. Можа быць, чэрвь. Стаў маяком. Розум пашырыўся, каб жадаць ды шанаваць. Вечнасцю абмен на ўладу панад праклятымі нашчадкамі. Я толькі апошні радок разумею. Астатні не разумею. Вось он сапраўдны боль, ніякай узнагароды. Я сапраўды, я такі толькі зараз зразумеў. Я таму і не падумаў, што я прайшоў шлях болю. Таму што, па сутнасці, узнагароды не было. Ну, ніякай. Я думаю, я пабачу там, можа, амулетик які. А можна хутка выбрацца адсюль? Альбо мне прыйдзецца зараз увесь шлях на сваіх дваіх. Давайте телепортавацца просто. Нельга адсюль телепортавацца. Вы же холера. Просто хочется зрабіць дынамічна, калі цесць, то цесць, калі свёкар, то свёкар. Но пакуль пакіну праз слэш, і мо ў будучыні знайду больш карысныя функцыі, ці тую прымушу правільна працаваць. Так, я кажу, просто, ну, я не ведаю, мне прыходзіцца прям аптымізаваць свой час, таму што інакш у мяне я увогуле нічога не паспею. Вось, але мне падаецца, гэта той выпадак, калі ты можаш просто забіць. Пакуль. Ну, як прынамсі пакуль, таму што... Не думаю, што калі ў цябе яшчэ што ёсць рабіць, то рабі штосьці яшчэ.
Пра слэш добры файны варыянт, ты можаш так і напісаць, і гэта ўсе зразумеюць, што гэта проста не дазваляе. Калі гульня тэхнічна не вельмі дазваляе штосьці рабіць, няма чаго замарочвацца наконт гэтага. Типу, французы ў афіцыйным перакладзе не замарочыліся. А, гэта ж і ёсць мой... Оу, там можна было стаць? Оу, там улева можна кудысьці. Чат, там яшчэ улева ёсць штосьці. А чаму там ёсць штосьці? Блин. А, я ж могу там пастаяць справа, мне падаецца. Таксама. Мне не абавязкова тут нешта. Так, вось тут пастаім. А, таму што там і забіраешся ты наверх, па сутнасці, мне падаецца, за гэтага. І гэта тое, дзе я караскаўся. Ну-ка, ну-ка. Так, гэта я тое, дзе я караскаўся наверх, вось што. Адсутнасць узнагароды, апошняя порцыя болю. Можа я неяк... Можа я тупану? Я не падабраў. Зараз давайце-ка я пагуглю. Як ён будзе... Pass of Pain, хутчэй да ўсё. Так, Pass of Pain. Што тут узнагарода? Інфармацыя... Што можна знайсці... Вось просто гэтую пячатку. Seal of Binding. Это важная штука, якая павінна штосьці запячатваць. І ўсё. Гэта адзіная штука, вось гэта запісу ў дзённіку, гэта адзіная штука, якую вы атрымліваеце. Рэальна, шлях болю дае нататку ў дзённік. Вось што ён дае. Усё. Больш нічога ён не дае. Так, і гэта шлях назад, і ёсць. А як мне... Халера, гульня. Як мне вярнуцца назад? Я просто ўжо прайшоў сюды, ну, типу... Шлях болю паказвае адносіны караля і полага. Ну, то бок, вось гэты момант просто адна штука. Не, я просто падумаў, будзе нейкая практычная яшчэ ўзнагарода. Ну, типу, не ведаю там. Штосьці. А як мне вярнуцца? Просто там капсда, там складаней, чым прыйсці сюды. Знайшлі запячатку. Ну, літаральна вось ўсё, што мы і знайшлі. Блин, я ж націснуў. Піўся вады, зараз у туалет жадаю. Зараз мы трошки спусцімся. Не, ведаеце, мне цярплівасці не хапае, калі ў туалет жадаю. Давайте зараз вярнуся. Хутка буду.
Зачапіў імпад, калі садзіўся. Зараз я яшчэ вады сабе возьму і вернуся. Я вернуўся. Чат. Актуальнае пытанне. З тым, якая нізкая вільгаць у пакоі. Можа, у каго ёсць вільгатніцель паветра? Які? Вось, альбо ёсць, не ёсць, але альбо разбіраецца. Бо гэта просто жесть нейкая. Я вам скажу, гэта прям сушыць вочы высыхаюць просто ад факта таго, што ты іх адчыняеш. Вось настолькі ўсё дрэнна. Блин, як мне выбрацца адсюль? Выпусціце мяне. Залез. Ага, мне туды патрэбна. Я выбірацца буду з большай складанасцю, чым забраўся сюды. Калі я разліваю каву, гэта лічыцца увелікатненнем? Ну, тэхнічна так. Але мне падаецца, гэта вось тыя, якія тэхнікай там выпарванне альбо нешта вось такое. Блін, зноў двойны скок зрабіў, гэта памылка. Ды, халера. Так. Ён мяне верне наверх, так? Гэта нейкая лухта, чат. Ён мяне вяртае на гэта самае, на маю ну, типу, на маю... як яна? Чекпоінт, які знаходзіцца вышэй. Гэта хрень нейкая. Павінны быць спосаб вярнуцца неяк. Хутка, гэта ж жесть. Я ж не выберуся адсюль. Ён мне будзе вяртаць на мою папярэднюю кропку. Там жесть, што патрэбна які паркур рабіць. Вяртанне будзе реально, вяртанне будзе складаней, чым сама гэтая кавалак гэтага шляху. Сюды. За лухта. Ёсць яшчэ. Ведаеце, які шлях? Ёсць просто спосаб. Я прыдумаў. Адзінае я праверу зараз ужо апошняе. Ёсць вельмі просты спосаб. Блин, я ж на лаўцы так і не сядзеў. Правильно? Просто я баюся, што калі я выйду зараз, гульня мне скажа, а шлях болю ты не рабіў. Будзе таблетачнае пытанне ўвесь дзень. Я кажу, забей. Ну, типу, калі не памятаеш, што не варта хвалявацца. Ну, таблеткі працуюць так, што ты альбо прымаеш роўна столькі, колькі тебе патрэбна, ў той час, калі тебе патрэбна. Калі прапусціў прыём, то ты нічога не робіш. Таму што двайная доза лека гэта дрэнна, значна горш, чым ты прапусціш сваю дзённую дозу. Вось такая хрень. Звініць моцна ў вуху ўвечары, значыць не піла, я вып'ю. Ну, глядзі. Глядзі. Ну, вось прамежак паміж прыёмамі. Калі проста з раніцы трэба прымаць, то, блін, прапусці проста прыём і спакойна, нават калі забаліць. Звініць. Проста прапусці прыём і дачакайся звычайнага графіка. Не варта так раскідваць.
можна нашкодити. Аналіз крові зробити? Ага, вельми зручно. Я якраз дома тримаю собі набор для аналізу крові. Що за холера? Так, я зараз прям загуглю. How to leave Palace Hollow Knight. А, не, я был я присаживался. Давайте просто реально, мы просто выйдем и усё. Яно повинно заховать. Я садился на лавку, там была лавка. Як би я зараз не продзяўбаў собі прогресс, а то мы зараз шлях болю будем робіць по новой. 99%, до речі, в гульні зроблено. Бадай один способ даведацца дакладна. Ну, маеш рацыю. Штосьці ў гэтым ёсць. Вось яна лаўка. Зараз толькі... Вось ад яе трэба толькі дабрацца назад. Ау. Да ё-моё. Я і так не вельмі регулярна па гадзінніках іх п'ю. Типу з 12 до 16. Просто заўтра тады трэба трошки зрушыць прыём, каб не такі маленькі прамежак быў. Ну, глядзі, я просто не ведаю з антыдэпрэсантамі, але, ну, глобальна любыя лекі... Яно не... Гаворка не пра тое, каб варта, а просто што в залежнасці ад лека гэта можа быць супер важна, альбо не вельмі важна. Канешне, лепей па гадзінніку. Канешне, і утрымліваць дозу, але атрымаць сабе двойную дозу горш, чым не атрымаць. Заўсёды гэта працуе. Прям заўсёды. Ну, можа быць, ладно, я не лекар. Я не лекар, мае рэкамендацыі гэта лухта, не слухайце мяне. А то нарэкамендую зараз лухты нейкай. А вы пакутаваць будзеце. Так, з-за таго, што мы зрабілі зараз шлях болю. У мяне ёсць апгрейды, падаецца, усяго... У нас не хапае амулетаў яшчэ, дарэчы. Даволі сур'ёзна не хапае. А ну-ка, як сур'ёзна? У нас 4 амулетаў не хапае. Можа, амулетікі пазбіраем, чат? Як думаеце? Так, это у нас выход. Бо кветачку мы, я думаю, не адолеем просто за один... Ну, у нас ёсць прыкладна 40-50 хвілін, каб вы разумелі. Максимум, прям максимум. 50 можа быць, гэта прям максимум. Мы сёння пазней хоць і пачалі, але я і на працу мне таксама патрэбна. І яшчэ справы ёсць, акрамя праца. Так што тут, як бы, патрэбна ўсё. Патрэбна ўсё. Мінулы раз, як прапусціла іх, дакладней званітавала імі, стала горша з вухам на тыдзень, моцна лячэнне адкацілася. Блин, ну слухай, я не лекар. Такія штукі лепей з лекарам, конечно, дакладняюць. Нюанс. Ну, типу, хоць яно адкацілася, але, блин, я не ведаю. Мне заўсёды падаецца, што... Ну ладно, блин, я зноў жа, я не лекар. Хто каму гледачоў перакіне? Я думаю, дзед мне. Таму што я думаю, я буду пазней, чым ён скончваць. Так. Давайте-ка.
Я чыню інтэрактыўная мапа, там хтосьці ў чаце ўзгадываў раней даўно. Я зараз яе пашукаю. Interactive Hollow Knight Map. О, там першы запад, карацей. Популярны запад. Мяне цікавіць вось Charms ёсць. О, тут можна адзначаць. Так. Форма ун. Трэба залагініцца ў гэтай штуцы, каб трекаць свой прагрэс. Давайте-ка... У сэнсе залагініцца. А дзе залагініцца-то? Гульня, что-то мяне гэта... Ну, гульня, у сэнсе... Ну ладно, давайте. Вось залагініцца, вось. Халера... Зарэгістравацца? Мне ж не зарэгістравана гэта... Блин, мне для нутна гэта рабіць. Давайте просто ось можна. Во. Усе чармы. Дзе тут чармы? Чарм ноч. Гэта кавалачкі чармы. Вот, дарэчы, гэта цікава. Тыпу, месца, дзе можна яшчэ сабе больш слотоў атрымаць. Але мне падаецца, я ўсё гэта зрабіў. Трэба пераправерыць. І... Самі чармы ёсць? Не, няма. Трэба шукаць не гайд нейкі. Давайте-ка, я адзін пакой бачу на мапе. Гэта каб месца было. О, мне гэта штука... не, адчыненая. Вось гэтая хрень. Вось тут ёсць. Быў кавалак. Не кавалак, а тыпу слот для амулета. Але гэта ўжо мне выканана. Трэба болей спаць. Літаральна стаяла ля стола, крутила блістер, думала сумная думая. А потым стомлена зразумела, што не памятаю, я блістер яшчэ не паклала назад, ці атрымаю, каб выпіць. Блин. Гучыць не весела. Давайте. Я прям спрабую працаваць, прыдумаць. Мне патрэбна мапа, але з... Ну, давайте поўнасцю, может быть, Charms просто адчыню дзе-небудзь на вікі. Charms. Вікі, якіх у мяне няма. Гляджу. Метка гонару нейкай у мяне няма. У вёсцы багамолаў. Ага. Там, дзе... О, блин, а мы ў вёску багамолаў амаль не заходзілі. Ну, в сэнсе, што мы зрабілі яе і ўсё, і забыліся пра... Тут прям дзверы бачны. Божух на чат. Там увесь гэты час я быў кавалачак мапы, які не заўважыў. Так, а можна... які бліжэйшае месца? Там літаральна, я не ведаю, можа быць гэта яно, можа не яно, але просто я прачытаў на вікі, дзе Чарм знаходзіцца, ён павінен быць дзесьці вось арэна з багамоламі, і на паўночны ўсход павінна быць Чарм. Але тут бачна, што там праход нават ёсць. Во я прадзяўбаўся. Так, на станцыю Каралева. Вакзал Каралева. Ну, я думаю, што для свайго адчування, ну, фізічнага, там, па сутнасці, ёсць базовыя рэчы чалавеку, якія патрэбныя. Это, ну, дастаткова есці, дастаткова высыпацца, гэта самае, ну, то бок, дастаткова спаць, дастаткова есць, і фізічная нагрузка. Мне падаецца, гэта тры, прям, я ведаю, што яны, ну, можа быць унікальныя выпадкі, зноў жа, я не лекар, гэта трэба вельмі разумець. Вось, і гэта прям базовыя штукі, якія звычайна патрэбны. Вось, потому што калі недахоп хаця б аднаго з гэтага, то пачынаецца лухта розная. Бягун няхай возьмем, гэта зручная штука. Лаўкача возьмем, я зараз пераключаюся ў рэжым даследавання, будзем шмат бегаць. Збіраючы рой няхай будзе.
Тут кирывок, где там лоукач наш? Не бачу лоукача. Ось он. Давайте моц и камень шамана просто так, потому что можем пихнуть. Узмацненное заклено. Так, вёска богомолов под нами направо. Так, а я тут тусил, блин, я столько разов тут пробегал мимо, просто я не зауважил литерально маленькой хрени. Я, может, я зауважил ранее. Что меня стрымало тады? И, может быть, я туды заскочить не мог. Гэта ў вёску вядзе ці не? Не, вёска ўлева. Меланхоличным грызе Марс. Ды, ўсё ў парадку. Пропустила, да пропустила. Калі будзе ускладнение, ну, я не ведаю, зноў жа у тебе не ведаю, ёсць ли магчымасць патэлефанаваць лекару свайму, пракансультавацца. Ці ёсць такая магчымасць. Тут просто пытанне ў тым, што магчымасці можа не быць. Вельмі па-рознаму бывае. Не разумею, як бы тут. Я не магу гэтага ведаць. Ніяк. Опа. Так. Трапілі униз. А чаму? Я ўпэўнены, тут была хутчэй за ўсё нейкая тупая штука, типу я... А не. Тут не было тупой штуки. Тут я просто не зайшоў. Я просто не заўважыў. А не, пачакайце-ка, не, тут быў. А чаму яно на мапе не адзначана, гэтае месца? Тут лаўка нават ёсць. А божухна, божухна. Опа, куфар. І шмат геа. Але гэта не чарм. Пячатка Халлоу Неста. Можа быць, яны адчанілі для мяне. Таму я толькі зараз дабраўся. Тут? Так, тут хутчэй за ўсё будзе. Метка гонару, вось яна. Я мог яе забраць у самага пачатку. Як толькі я перамог багамолу, я сабе мог атрымаць пачатку гонару. А я гэта зрабіў літаральна ў пачатку гульні. Ну, типу, я... Па сутнасці, у мяне вельмі дзіўны шлях, можа быць, быў. Я... Хоць я спрабаваў даследаваць усё, але потым я спусціў усю вёску багамолу, і далей пайшло ўсё не так. Я са студэнтамі таксама размаўляю пра тэрапію, і яны мне пытаюць, што і іншыя вучні расказваюць вам пра тэрапію. Гэта ж норм. Я не зразумеў до конца Ouch Potato. Мне... Я просто сказ не зразумеў. Я читаю, я зараз яго перачытаю. Я са студэнтамі таксама размаўляю пра тэрапію, і яны мяне пытаюць пытанне, што і іншыя, і што і... Можа, коскі не хапае. Што і іншыя вучні расказваюць вам пра тэрапію. Але я тады не разумею іх я не разумею пытання ад студэнтаў. А, типу, я зразумеў. Навучаешся ангельскай, ага. Ну, типу, з тэрапіяй праблема ў чым? Што гэта такая трохі табуіраваная тэма ў Беларусі. Это, мне падаецца, не нарм. Ну, прям не нарм. То бок,
рэчы, якія звычайныя для нейкай, ну, для кагосьці яшчэ, яны тыпу проста нават не абмяркоўваюцца, людзі не ведаюць, як гэта працуе, базовых рэчаў, і проста яно не распаўсюджваецца далей, таму што людзі пра гэта не ведаюць. Ну, вось, спецыялістаў, ну, не хапае, ну, альбо калі хапае, то і яны не то ад іх не часта пачуеш, ну, то бок трошкі праблема. Вось. А справа ў тым, што калі ты пра такія рэчы размаўляеш на, ну, калі ты вучыш іншай мове, то ты таксама трошкі, ну, ты вучыш іншай культуры таксама, што важна. Тыпу, пра што можа зайсці гаворка, а ты такі, я не ведаю. Вось, ну, і карацей, каб гэтага пазбегнуць, то якраз такі некаторыя тэмы трэба падымаць. Правильно робіш? Малайчына. Бо я лічу важна такія штукі з людзьмі размаўляць. А то адкуль яны даведаюцца? Ну, тыпу, яны ж могуць ніколі не даведацца, пражыць жыццё не даведацца. Пачакайце-ка, у нас атрымліваецца. Што гэта за... Я ж не паглядзеў. Што гэта штука робіць? Я амулетик сабраў такі для таго, каб я сабраць мог. Таму што мне калекцыю хочацца. Что он робіць? Племя Багамолу бесплатна дае тым, каго яны паважаюць. Значна павялічвае дліну выпадаў цвіком, дазваляючы біць ворагаў з большай адлегласці. А, гэта па тыпу крутая версія майго доўгага цвіка. Не халеры ён павышае. А чмурыць дыстанцыя просто жесть. Яны яшчэ, можа, і разам працуюць. Дайце-ка зараз. Давайте заменим лаўкача на доўгі цвік. Шырэ не бачу, каб яно больш стала. Так, давайте-ка замеряем. Становлюся на краю гэтага. Я зачапляю маім самым доўгім ударам за другую вось гэту полосочку. Вось тут я зачапляю, так? Потому что визуально не вельмі оно вылечилася. А, не, яны складываются. Просто на халеру у меня такі доўгі цвік. І нават з гэтым паляпшэннем мне задаўгее. Мне падаецца, у некаторым паркуры ён мне будзе перашкаджаць з такой даўжынёй-то. Цяжкі выпад. Во, вось такая камбінацыя. У нас будзе доўгі, вельмі моцны цвік. Так, мне тут в комментариях приходил Фэй. Фэй? Окей, хто гэта? Издзекліва кпіў над тым, што я антидепрессанты п'ю, бо яны не працуюць і ўвогуле трэба не сумаваць, інакш дэпрэсію не вылікаш. Ой, гэта лухта ўсё. Гэта лухта. Ось. Ну, вядома, у ідэале, конечно, не то... Ты аднымі, скажем так, калі паспрабаваць ужо там зразумець, пра што чалавек кажа, я ж не ведаю, я ж не бачу паведамлення. Важна комплекс, ну, тыпу, антидепрессанты просто падштурхоўваюць і дазваляюць табе рабіць тое, што на што ў цябе зараз сіл не хапае. Але глобальна гэта павінна быць комплексна, то бок, і, ну, тыпу, ну, трэба, карацей, комплексна падаходзіць. У цябе павінна альбо ў раскладзе тваім нешта павінна змяніцца, альбо у асяроддзі тваім нешта павінна змяніцца, альбо табе патрэбна чамусьці навучыцца штосьці рабіць, каб пазбягаць нейкай пэўнай праблемы, з якой тебе рэальная праблема з'яўляецца. Але бывае такое, што яно ж проста біялагічна, ну там, то бок, дзесьці штосьці не сыходзіцца, якая ласка, ты ў дэпрэсіі. Нешта в нашым арганізме проста пайшло не так, і ён такі, усё будзе дрэнна зараз. Вось. І гэта я кажу як чалавек, у якога, мне падаецца, ну, дэпрэсіі, такой прям по дэпрэсіі ніколі не было. Я разумею, што можна проста фізічна не выносіць рэчы. Вось. Вось, можа быць, конечно, мне патрэбны былі антидепрессанты ў пэўныя моманты, просто што я ніколі не карыстаўся імі. Але, блин, ну, тыпу, я разумею, што ў пэўны момант гэта можа зайсці ў сітуацыю, калі ты не можаш проста выкруціць яе па-іншаму. Ой, што табе патрэбна дапамога. Антидепрессанты просто дазваляюць штуршок зрабіць. І ўсё.
А я нават не дэпрэсію лякую, а у мяне неўралагічная хвароба пасля вушной інфекцыі. Ось, увогуле, тыпу, антыдэпрэсанты просто лек. Ну, тыпу, гэта просто лек. Гэта, ведаеце, тыпу, па мне гэта гучыць, тыпу, калі не пейце абезболаў, бо боль павінны сам прайсці. Ну, абезболы піць дрэнна. Таму што ну, тыпу, ну, разумееце, у чым праблема ў гэтага тэйка, так? Што, ну, ты можаш, канешне, можа быць, але на халеру, калі ёсць абезбол. Учора быў у адной польскай стрымеркі, пропусціў. Дык яна казала, што шкоду ад недасыпу нельга нівеляваць проста адаспаўшыся. Яна магістарка біялогіі. Так, скажем так, недасып рэгулярны, ну, тыпу, недасып гэта дрэнна. Я той чалавек, які не дасыпае. Я кажу, што вам, што гэта дрэнна. Я ў пэўны момант у сваім жыцці у мяне была... Я працаваў падчас універсітэта. Я ўжо сказваў. У мяне на дзень вольнага часу было 30 хвілін. Гэты 30 хвілін я выкарыстоўваў, каб павячэраць і паралельна паглядзець роўна адзін ролик на ютубе. Музыку я слухаў, каб адпачыць. Вось, у мяне 30 хвілін было пасля гэтага сон. То бок гэта быў момант, каб вы разумелі. То бок я заходжу ў кватэру, разуваюся, я іду вячэраю, бо з маці жыў. Я іду вячэраю і... Ну, таму што мы літаральна па раскладзе, вось. Я калі прыходжу, мне патрэбна толькі павячэраць. У мяне ёсць час толькі на гэта, паслухаць музыку, каб супакоіцца і пайсці спаць. Усё. Гэта адзіны вольны час мой на гэта самы. Так цягнулася месяцы. Паўгады 10 цягнулася. І я спаў 10 па 7:30, то бок я спаў не поўныя 8 гадзін, а мне потым вызначыў што я пасля гэтага зразумеў, што мне патрэбна, чтобы людзі там не трындзелі, мне патрэбна 9 гадзін, каб спаць. Ну, тыпу, мой камфортны час, колькі мне патрэбна выспацца, 9 гадзін. Ось, гэта вось такая херня. І тады я пачаў бачыць галюцынацыя. Ну, вось, калі кажуць, тыпу, калі не дасыпаеш, ты пачынаеш бачыць галюцынацыі. Я вось гэтымі галюцынацыямі, карацей, хадзіў паўгады. Гэта быў недасып, які вы не можете кампенсаваць за выходныя, таму што вам патрэбна час, каб прыйсці ў сябе. Это немагчыма просто так выправіць. Гэта не выпраўляецца тым, што вы... зараз, сёння я добра пасплю, а потым 2 начы буду недобра спаць. Это дрэнна. Не, гэта так не працуе. Вось. Галоўнае памятаць відэагульны не лек. Зразумела, што не ад усяго лек. Але не ведаю. Гульні могуць даць неабходны адпачынак. Альбо магчымасць переключыцца на штосьці. Яны могуць управляць пэўныя праблемы. Вучоныя сказалі, што? Уешце омегу-3 і вітамін D. Ну ўсё, тады так і зробім. Хадзіце гуляць, добра спіце і будзе плюс-мінус ок. Гэта сярэднестатыстычна. Любыя вучоныя будуць заўсёды казаць пра тое, што вось сярэднестатыстычна, што так. Таму што ім сказаць, Іх эксперыменты праводзяцца каб пацвердзіць эксперымент, табе патрэбна шырокая выбарка людзей. Ну, тыпу, вось і ўсё. Так што яно ж так працуе. Ну, так. Абезболы часта шкодныя. Калі і так шмат лекаў прыймаеш, можа быць так, што і сапраўды лепей абысціся, калі боль дазваляе, вядома. Ну так, дык разумееш, у чым справа, тое, што тады і казаць, што абезболы не патрэбныя... Нельга сказаць, што абезболы зусім не патрэбныя. Тыпу, гэта лухта. Трэба ведаць, калі гэта прымяняць. Таму антыдэпрэсанты і абезболы прымяняюцца, ты не прымяняеш іх проста так. Гэта сама, можа быць, трэба кансультавацца. Ось. Але ў той жа момант, тыпу, дадатковы боль, які не патрэбна, яго не патрэбна... Не трэба цярпець тое, што можна не цярпець. Таму што адчуваць боль рэгулярна таксама не нарм. Пра бейсбол так кажаш толькі мужыкі. Былі б месячныя, калі боль пагаршае твоё жыццё на пару дзён рэгулярна, а часам можа прапасці на экзамен, важны працоўны дзень ці банальна неабходнасць
даспацца, а ты не можаш, забілі бы зяпы. Я думаю, па сутнасці так. Я просто, типу, я кажу, як чалавек, ну не ведаю, карацей. Я лічу, што гэта самае, у нас у мужикоў ёсць праблема, карацей, з гэта. Типу, мы недооцэньваем шмат чаго. Типу, недастаткова білі нас, карацей. Мы ўспрымаем толькі тое, што нас б'юць. А вось калі у нас тэмпература падвышаецца, адразу мы на таблетачках сядзем. Ну, як бы херня гэта. Ось. Неабходнасць быць нейкім магутным, нейкім звышчалавекам, гэта проста нейкая лохта таксічная. Ось. І усім казаць аб тым, што гэта, ой, да і так нарм, усё зашибісь. Потому што гэта, ну, гэта ж, ну, шляху нікуды. Калі рэальна ёсць сітуацыя, калі нават, ну, здаравенны мужик будзе проста плакаць ад болю. Ось. І нічога яму не дапаможа. І не зможа ён вытрымаць, і гэта будзе з ім на працягу дзён, там, суткамі ён будзе сядзець проста з болью, і я думаю, што ў гэты момант усе спакойна пагаджаюцца, ну, абезбол табе дазволіў лек, хтосьці абезбол прыняць, і ты спакойненька прымаеш яго. Адразу проста бяжыш прымаць, таму што так рэальна лепей. А потым мы пра гэта забываемся, на 100 гадзіну пра гэта забываемся, я пра сябе кажу нават. Я праз гадзіну магу забыцца пра тое, што мне было значна лепей, калі я прыняў, ну, абезбол. Значна лепей, калі я не мог спаць з-за болю. Ось. Так што, ну... А потым мы проста забываемся пра гэта і такія, зноў уключаем гэты рэжым. Тыпу, я же мужик. Херня гэта. Ну, тыпу, гэта херня. Я таксама 9 сплю. На антыдепрэсантах чамусьці яшчэ даўжэй стала спаць. Цікава. Но я антыдепрэсанты ніколі не прымаў, тому я не ведаю. Хлопцы баяцца нечага, дзяўчынкі баяцца нечага. Трэба намагацца разразумець адзін аднаго, а не дыскрымінаваць таксічна. Ну, вось згодна. Тыпу, трэба спрабаваць у першую чаргу зразумець. І калі ты не разумееш, гэта не значыць, што гэтага няма. Вось. Проста ёсць рэчы, якія мы можам не разумець. Вось і ўсё. Прыняцце таго, што мы не разумеем усяго, гэта вельмі важная хрень. Так, мы давайте яшчэ адзін амулетик пашукаем, які. А то я затрындзеўся. Так, гляджу далей. Гэта ўсе у нас ёсць. Гэта у нас усе ёсць. Вось гэтага няма. Што гэта за ён? Глыбокі фокус. Як яго трымаць? У крыштальным... Так, крыштальны пік гэта далёка ад нас зараз. Давайте, можа, яшчэ які паглядзім. Так, гэта у нас ёсць усё. Гэта ўсё у нас ёсць. Вось гэта ты у нас хто? Забытае скрыжаванне. Мы на скрыжаванні нешта забылі? Окей, ладно. Дзіўна. А гэта, па сутнасці, ўсё. Гэта толькі два засталіся. Крыштальны пік і забытае скрыжаванне. Тады, давайте. Да скрыжавання мы можам самастойна дайсці зараз просто. Разверх. Я просто аднойчы заваліла ўзроўневы экзамен па чэшскай, бо ён прыпаў на месячныя. На другую гадзіну зразумела, што мне ўжо абыякавы той экзамен, просто хачу павярнуцца дадому, легчэй пакутваць. Так. І у мяне прыпаў адзін раз экзамен, у мяне, по-моему, экзамен ва універсітэты на матэматыку выпаў. На высшая матэматыка на тэмпературу 38,2. А гэта была... Ну, я не памятаю дакладна дэталяў, але мне вельмі важна было паспрабаваць яго здаць. Таму што інакш у мяне было бы больш праблем. То бок, ну, пераздача мне лепей было б пазбегнуць. Вось, але я быў гатовы. Ну, типа, мне было нормально. Варыянт з пераздачай быў нармальны. Вось, я такі... Я ледзь разумеў, што адбываецца на экзамене. І я ведаў, што мне будзе дрэнна падчас экзамена. Што я ледзь, ну, типа, буду яго выцягваць. Я, по-моему, не заваліў. Вось. Але... Я, скажем так, я заваліў, але я лектару так і сказаў, што, типу, ну, перад тым, як я пачаў адказваць, там, свой ліст перадаў, я сказаў, што я так патлумачыў. Я, типу, ну, я хадзіў на ўсе лекцыі, я рабіў усе практыкаванні, якія там, ну, па-моему, ўсё рабіў увогуле. Прабаваў нічога не прапускаць. Але ў той жа момант я такі, ну, я просто не пацягнуў зараз. Я так лектару сказаў, што я зараз, ну, типу, з тэмпературай. І калі я не здам, то, типу, не клапаціцеся, можете спокойно мне ставить пересдачу. Ось, потому что я просто не соображаю.
Типу, я не халера, я вакол ледь разумею, што. Я просто лічу, што, ну, типу, ну, я мог бы не прыйсці на экзамен, але лічу, што нават не гледзячы на тое, што я, типу, можа дрэнна здам, але я ўпэўнены, што нейкія веды ў мяне ў галаве ёсць, таму што я нічога не пропускаў. Вот, чамусьці я навучыўся. Мяне зараз любая адзнака парадуе, калі яна будзе, і нават калі пераздача, не хвалюйся. Ось, ён мне паставіў там мінімальную адзнаку. Ось. Я вельмі за гэта ўдзячны, таму што мне гэта выратавала тады. Мне тады патрэбна было шмат чаго яшчэ рабіць паралельна. Вельмі ўдзячны. А калі такая херня, калі гэта параўнальна, я не ведаю. Я просто параўноўваю адно з другім, а гэта мы пра розныя рэчы кажам, потому што я не магу зразумець, пра што гаворка. Вось. Я не ведаю, наколькі балюча падчас месячных, я не магу пра гэта ведаць. Ніяк не магу. Я ніколі не буду гэтага ведаць. Я магу толькі ўяўляць сабе, як гэта. А фэй пра каго, пра якога фэй гаворка? Ну, просто вы кажаце, а я не разумею, пра каго гаворка. Трэба знайсці, дзе на гэтым самым, на скрыжаванні знаходзіцца. Так. Па-па-па-па-пам. Дзе я яго бачыў? Вось гэта, так? Крыштальнае сэрца. Так. Арэна фальшывага рыцара. Над арэнай карацей рыцара. А дзе гэта? Гэта над намі, але адсюль мы не прайдзем. Мы павінны вось тут прайсці. Справа. Давайте ўправа тады ідзем. Так. Наркоза баішся? Я не ведаю, я таксама на наркозе не быў. Калі мяне не чапаць, я буду спаць гадзін па 10. Ну, мне, карацей, я калі не выспаны, то мне патрэбна больш часу, ну там, то бок 10 гадзін я буду адсыпацца. А калі у мяне, ну, я пераходжу ў момант ужо супакаення высыпання, то бок калі ўжо ты перайшоў вось гэтую, пайшоў у рэжым аднаўлення і ў нармальны рэжым, у якім я не памятаю, калі я жыву нармальна. Вось. То у ім я сплю 10, ну 8-9, то бок я, ну, 9 гадзінак, в прынцыпе, мне прям самае камфортна. Я 9 гадзінак сплю, і потом пачынаю прачынацца 10 на 8:30, то бок, ну, паўгадзінкі з'яўляецца яшчэ дадатковая. Вось, але гэта дастаткова колькасць адпачынку і высыпання, то бок рэгулярна, толькі тады яно змяншаецца. І гэта, ну, тыпу, змяншаецца да 8, можа быць, гадзін у лепшым выпадку, яно зменшыцца, там у лепшым. Штосьці дайсікі сталі павольна падаць. Хтосьці скардзіўся, што дайсікі... Ой, блин, выбух. Скардзіўся, што куфары неяк дзіўна падаюць. Ну, просто там скардзіўся толькі адзін чалавек, по-моему, Юджин. Ну, вось, я думаў, што гэта выключна ў Юджина такая хрень. Можа, што прылада так паводзіць сябе. Але атрымліваецца, што не. Можа быць агульная. Ад бізнес-партнёраў, так, зараз я прачытаю. Ад бізнес-партнёраў прыйшоў частковы апрув на кліента, якога мае сейлы папрасілі не... Ага, за камплаенс. І карацей, ім бізнес-партнеры напісалі пафіксіць усё тое, за што бы звычайна апліканта шпілю я. І сейлы такія прыйшлі сёння і пытаюць, but why? Я, шчыра, я спрабаваў прасачыць, але я цябе згубіў пэўны момант. Тыпу, проста шмат
Я не ведаю, дзе ролі ў гэтых людзей, ну тыпу якія адказнасці, і я не до конца уяўляю сабе тою працу. Может быть, у гэта моя праблема. Зараз, блин. Зараз там знову дрэспіцца, так? Не дрэспіўся. А вы свае ге мы згубілі. Опс. Блин, гэта так далёка абыходзіць, незручна. У мяне перад аперацыяй быў вялікі ірацыянальны страх страты пашкоджанага органа, нават да псіхатэрапеўта направілі. Ага, цікава. Ну, блин, мне, зноў жа, у меня ўсё добра, таму мне, можа, складана, тыпу, просто, ну, так, я думаю, я бы так сам баяўся. Я думаю, я так сам бы баяўся. Я просто мне прыходзіцца спрабаваць гэта успрыняць сітуацыю. Мы думали, што гэта ты просто такі жорсткі. Вы бачылі, я з таго, што з затрымкай чытаю, я не разумею зараз пра што канкрэтна. Я яшчэ адначасовы гуляць спрабую, і я яшчэ чат не нагнаў. А гэта так, і потым вяртаюся да тэмы. А гэта высветлілася, што сапраўды такія патрабаванні з боку закона і практык рынку. А то бок вы рабілі не па... ну, так, не па патрабаваннях рынку? Альбо вы павінны... Я не зразумеў, першы варыянт, як вы рабілі гэта патрабаванне закону, альбо другі варыянт? Ангельская C2 з плюсам. Пра што гаворка? На Last Train Home адправляецца 1000, дзякуй вялікі. Так, тут мне сказалі, што вось гэтая па тыпу скрытая лакацыя, дзесьці тут ёсць рывок. Дзе мне патрэбны крыштальны рывок, каб кудысьці пайсці. Не разумею нахрен, пра што гаворка. Давайте я загуглю просто. Так, Glowing Womb. Где ты знаходишься? Glowing Womb. Hollow Knight. Ага, гэта не тут, гэта раней. Я дрэнна зразумеў тлумачэнне. Так, я рабіў як трэба, сейлы наплакалі, маўляў, давай ты так жа жорстка не дзяўбі і дасылай на апруф нашаму бізнес-партнёру. А бізнес-партнёр дастаў Big Black, ага, і сейлы прыйшлі. Крыху кульгаючы, пытаюць, а чаму нас так? Ну вось. Ну, малайчыны. А па сутнасці тое, што ты рабіў, яно якраз такі... Ну, зноў жа з таго, што я кантэкст толькі часткова маю. Яно ж па сутнасці праблема канкрэтна ў тым, што сейлы-то павінны былі... О, вось знайшоў. Калі ты не... Іх дзяўбаў бізнес-партнёр якраз такі за тое, што па сутнасці у яго дзірка нейкая з'явілася. Тыпу, ну, ён ёй скарыстаўся. Таму такая хрень. Тыпу, дзірка не ў законах, а ў тым, што ён можа сабе дазволіць. Таксама раней аб гэтым не задумвалася, але за пару месяцаў да аперацыі ўявіла сябе без органа, няцэльна і залежнай жыццём на таблеткі і падхапіла фобію. Насамрэч, маё жыццё амаль не змянілася, але дагэтуль ёсць адгалоскі тых сюрных перажыванняў. Не, ну гэта, ведаеш, мне падаецца, гэта абсолютно нармальнае перажыванне.
Типу, тому що у нас убудований режим, у нас же ж, ну, убудований, як он, як же ж він називається, не режим безпеки, у мене слово тільки це вспливає. Штука, яка, блін, інстинкт самоахови. Ну, вось это. Я про гэта спробую сказаць усё. Комусь слова не шлі. І мы ж так ніяк ад яго не пазбавімся. Ён ёсць, ён заўсёды ёсць. Ён спрабуе нас абараніць, і гэта вось штука, і, ну, лагічная фобія, таму што, камон. Просто сам факт таго, што ты згубіш орган, табе арганізм крычыць абараніцца табе. Ну, это нормально, здаецца. Даволі лагічная думка. Яна не рацыянальная, але гэтыя самыя такія рэчы не павінны быць рацыянальнымі. Якая хрень. Размножвацца. Гэта за яе? Не, пачакайце-ка, яна часткова толькі. Гэта не за яе. Чорны полурыцар, гэта з яго лезе псута, гэтая ўся. Дзявячая матка. Добра. І нам патрэбна ў каштане пік зараз. Ад псіхатэрапеўткі даведалася, што ў такога страху нават ёсць адмысловы тэрмін. О, бачыш? Ты далёка не адна такая была. Ось. Я думаю, гэта натуральны, типу, рэфлекс. Типу, не хацець згубіць орган. Это настолькі лагічная штука і чаканая. Не, бізнес-партнёру бачыць кліента са слабай структурай і дакументацыяй, я не дазваляў такім кліентам трапляць да яго. А сейлы прапушылі па формуле один раз не... Зразумеў. Ну і ім патлумачылі, што так нельга. Ну вось, цудоўна, што як бы... Блін, не люблю вось гэтыя разборкі з... Ой, зламаў. Это не я быў. Рагача такое было. Не люблю, калі спрабуюць вось гэтай лазейкі шукаць. Менеджеры і сейлы. Я не ведаю. Калі хтосьці сейлаў ёсць, не прымайце нас на свой рахунак абсалютна. Я разумею неабходнасці прафесіі, як бы, але час ад часу ты такі... Такое адчуванне, што ўсё пабудавана проста на поўнай лухце нейкай несправядлівай. Ну, по типу на хлусне, типу, каб просто прадаць штосьці, каб ну толькі вось каб мы атрымалі вось гэтыя там дадатковыя грошыкі. І гэта, типу, такое, ну, не ведаю, я трошки марзотнае адчуванне. Я разумею, што не ва ўсіх бізнесах так, але гэта настолькі часта сустракаецца, што я прям не ведаю, марзотненько. Вось. Калі, ведаеце, абы прадаць. Типу, абы прадаць, і праблема ў усіх астатніх ужо далей. Абсалютна. Ніколі няма неабходнасці задумацца на крок наперад. Не ўзнікае. Чым займаемся? Мы збіраем гэтае самае. Вось зараз пакажу. Бачыце, у нас ёсць два слоты. Пачакайце-ка. Яшчэ адзін нейкі прапусціў. У нас не хапае амулетикаў. У нас не хапае 2 амулетикаў. Я іх забіраю зараз. Я думаў, што я адзін зараз прапусціў. Я ж, дарэчы, не паглядзеў, дзе ён знаходзіцца. Давайте на мапе хаця б гляну. Так, крыштальны пік. Так, не вось гэта. Дзе там амулетик? Я нейкі яшчэ амулет прапусціў. О, а вось ідзе Максим. Якраз гаворка пра яго была. Вітаю ўсіх. Вітанкі. Вітаю рэйдераў. Мы зараз займаемся тым, што збіраем амулетики. Мы, па сутнасці, прайшлі гульню. Мы прайшлі шлях болю сёння. І таму, што ёсць яшчэ вольны час, мы зараз бегаем амулетики па мапе збіраем. Вось.
Сакрэткі не даследуем, як бы я не збіраюся да сакрэткі. Заўтра мы пераключымся на Міо, і Міо будзем праходзіць заўтра-паслязаўтра, то бок Hollow Knight, яшчэ застаўся контент, у нас яшчэ не зроблены калізей, у нас не аднесена кветка, у нас не зроблены пантэон, я яшчэ не ведаю, як нават да яго дабрацца. І гэта яшчэ дадатковы контент у Hollow Knight, які я бы патыркаў, але з-за таго, што на Міо у мяне абмежаваны час на атрыманне ключа, я хутчэй за ўсё ўжо, мне падаецца, не паспею з тым, як я праходжу, але мы будзем заўтра і паслязаўтра тыркаць Міо, і на наступным тыдні таксама. Вось. Паспрабуем у Міо ўсё ж такі атрымаць ключыкі, а то што я ўсё часу на гэта знайсці не магу. Вось, такі прыкладна план. А сёння мы з-за таго, што мы прайшлі шлях болю, мы малайчынкі вялікія, але у нас вось ёсць вольны час, і я бы збіраў амулетікі, таму што гэта рэалістычна зрабіць зараз. Вось такая думка. Дзе знаходзіцца? Так, крыштальны пік, вось яна гэтая хрень. Глыбокі фокус. Знаходзіцца ў крыштальным піку, так. Так, давайте-ка Deep Focus просто. Deep Focus. Hollow Knight. Где ты находишься? Можно фоточку? Ага. Это литерально под местом, где я пришел. Вот тут яно. Я тут поблизу. Проговорка. Гаворка про цябе. Просто абмяркоўвалі, хто каму рейд кіне сёння. В сутнасці ўсё абмеркавання. Так. Десь тут павінна быць. А, вось яна. Ён дзёбаў стану гэтую якраз такі. Вот. А там крышталікі былі, я не... Да ё-моё. Зараз выловлю момент. Ёсць. В цэлым мы вас разумеем, але так же, як і чараў працягнем называць. Ага, так. Типу, ёсць паразуменне, ёсць вялікая розніца паміж тым, каб разумець сітуацыю і чаму яно так, і чаму яно так працуе, чаму людзі паводзяць сябе так, як паводзяць. Але ну як бы ты можна паставіць сябе на месца іншага чалавека ў гэтым выпадку. Просто што ў той жа момант адчуванне таго, што гэта працуе неяк, гэта неправільна, гэта не павінна так працаваць. Ведаеце? Гаворка была пра сейлаў, просто для тых, хто далучыўся рэйдераў, абмеркавання ўвогуле працы. І тое, што час часу некаторыя штукі на працы працуюць зусім неяк не па-чалавеча, скажем так. Так як яны, ну, адчуванне падманава ўсім, хлусні нейкай. Я ваш дэпартамент разумеў. Ну вось, я такая. Так, у нас ёсць яшчэ адна. Што яна, дарэчы, дае? Нам апошні застаўся толькі. Толькі адзін застаўся, амулетик чат. Глыбокі фокус самастойна фармуецца ў крышталі на працягу доўгага часу, збірае душу з паветра вакол. У Алдара будзе фокусаваць душу не так хутка, але эфект лячэння падвойваецца. Ну неблага. Адзінае, што на босах гэта бескарысна. Ну, тыпу, лячэнне, доўгае лячэнне, гэта на босах, наадварот, хуткага лячэння не хапае. Так, і нам застаўся нейкі апошні, і я не ўпэўнены, я, па-моему, спіс увесь паглядзеў, і я не бачу, якія апошні-то. Я і папярэдню не паглядзеў, то што яна робіць. Я просто сабраў тыпу амулетікі просто для таго, каб сабраць. Што робіш? Выцягвае душу з Улдара і выкарыстоўвае яе для фармавання вылупняў.
У вылупняў няма жадання есці ці жыць і ахвяруюць сябе дзеля абароны ўдара. О, яшчэ адна хрень на прызыў, толькі на душу ўцягвае. Зразумеў, ладно. Так. Зараз мне патрэбна спіс амулетикаў. Даецца вось гэтага. Так, у нас няма вось гэтага. Что это такое, дзе ты знаходзішся? У бездані знаходзіцца апошняе. Так. А я так і забыўся адчыніць гэтую хрень? Блін, я забыўся адчыніць яе. Вы же я дурны. Блін, чат, я прыгабаўся. Ну ладно. Там дзверы, якія я жадаў адчыніць, якія ў мяне нават магчымасць была адчыніць, я забыўся іх адчыніць проста. Я чамусьці сабе ў галаве адзначыў, што я ўжо адчыняў іх. Ой, не туды. Літаральна, там былі дзверы, якія адчыняюцца за дадатковае здароўе блакітнае. І я думаў чамусьці, што я гэта ўжо выканаў. Я іх так і не адчыніў. І яны за гэтымі дзвярыма знаходзяцца ўзяты амулет, які апошні ў мяне не сабраны. Зараз мы туды трапім, гэта не так доўга. Толькі нам там прыйдзецца проста пэўную камбінацыю амулетикаў сабраць, і мы его парадку. Ён гэтыя дзверы адчыняў. Ён гэта амулет на шыю вешаў. Так. Зараз разбяромся. Мапа абноўлена. Так, што я хацеў? Я хацеў. У кагосьці можна было яшчэ набыць кавалкі маскі. По-мойму, у Слая, правильно? Во, давайте кавалачак маски. Ты яшчэ адзін кавалак мне даш? Я просто яшчэ два кавалкі не хапаю яго. Зноў тут? Ты ж ведаеш, што у мяне нічога няма, хоць запалі. І ты жадаеш паглядзець на маю гару Геа. Не, яна ўжо моя, справядліва нагандляваная. Добра, у Слая мы набылі ўсё, што магчыма было толькі. Так, і амулетики. Нам зараз патрэбна зрабіць білд дадатковага здароўя. Па-першае, здымаем усё поўнасцю. Нам не патрэбна гэта будзе. Збіраючы рой там таксама нам не спатрэбіцца, компас няхай застаецца. Нам патрэбна благословенне Джонні, сэрца жывой крыві, і дзесьці была штука, якая дае дадатковае здароўе, ці не? Мне падаецца, гэтага ўжо павінна хапіць. 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Мне падаецца, гэтага хопіць. Дарэчы, пра медыцыну беларускую. Я вельмі радая, што ў нас пасля аперацыі ў онкацэнтры адпраўляюць у спецыялізаваны санаторый, дзе ёй псіхолог з... Я уехала паведамленне. Так. Дзе псіхолог з псіхатэрапеўтам, бо фізічная аперацыя ідэальна прайшла, і псіхалагічна проста было толькі цераз некалькі дзён пасля яе ў мяне сфармавалася ўстойлівая інсомнія, трывожнасць і прызнакі ПТСР. Калі б не месяц на прыродзе сярод людзей, і без лекаў для менталкі, думаю, я б яшчэ доўга катавалася, а не 3 тыдні. Блин, жорстка. Зачитывать VGaming не буду, але так, паглядзім, вельмі цікава. Я ж, толькі з-за таго, што вы там закінулі і абмеркавалі мы трохі. Я просто пра Last Train Home бачыў. Я такі цікавая гульня, норм. Вось, я не ведаў, што яна забаронена ў іх. Такі, цікава. Яшчэ цікавей стала. Было просто цікава, зараз вельмі цікава. Так. Мне патрэбна просто зараз не атрымаць пашкоджанняў і данесці да дзвяры вось гэтае маё здароўе, якое зверху блакітненькае. Просто асцярожна нясем яго. Я могу там просто пролететь вот так.
У. Ось так. Хопить? Я не лічыў, я не ўпэўнены, што мне хапае. На адной не хапіла. Мне патрэбна прынесці альбо сабраць поўнасцю усе маскі. Там же полыхала. Я ж не цікаўлюся, мне пофіг на іх. Типу, я ж не ведаю просто. Так, слухайте. Трывала панцыр, гэта не тое, колькасць душ павялічвае. Мне падавалася нешта штука, якая дае дадатковы яшчэ одну ячейку здароўя. Так, альбо я нешта прадзяўбаў. Альбо не, альбо я прыдумваю. Зараз. Мне просто не хапае адной кропкі, адной вось здароўя просто, хрэні. Не, у мяне такой няма. Дзе это можа быць? Павялічвае здароўе улдара, дазваляючы вытрымліваць больш шкоды. Вось яна. У мяне сабраны гэты самы амулетик просто. Ну, я яго не скарыстаў. Лезем назад. Я один амулет не взял. Лезем наверх. Нам патрэбна сесці на гэтую самую на лаўку, каб узяць амулетик один і тады нам хопіць. Есть типу темка, што чэхі скралі так вагон з золотам, якое Колчак хацеў вытраціць на зброю ежу. Чэхі такія... На гэтым мы пабудуем вольную Чэхію. Не, я типу, я прям не ведаю гэтай гісторыі. Ну, я просто побачыў, цікавая гульня, мне падабаецца, калі гульня, ну, типу, падарожжа. Вось, а гэта прям, ну, это яна там, типу, на рэальных падзеях, типу, заснаваная, нешта такое было. Вось, я такі, ну, прям цікава. Цікавы канцэпт. Чэхі робяць нешта пра сваё. Я такі, окей. Я там нават не разбіраўся, куды гэты цягнік ідзе, там, нешта такое. Я потым пачытаў апісанне, зразумеў. Але пра гэта самае, ну, пра тое, што яна была забаронена, я даведаўся выключна на гэтым самым, на стрыме. Не ведаў. Гульня нагадвае Frostpunk. Ну, штосьці ёсць, дарэчы, штосьці ёсць. Блин, колькі іх здароўя, паглядзіце проста зверху, што адбываецца. І гэта пры гэтым я не сабраў яшчэ одну маску поўнасцю. Так, зараз галоўна не губляць, але мне падаецца, я магу дазволіць сабе згубіць одно здароўе, по-моему, зараз. По-моему, вось так я ўсё яшчэ магу, так? Ось так. Оп. Готово. Павінна хапіць. Я, можа, таму і не сабраў, таму што мне амулетикаў не хапіла, тыпу, ну, поўнага запаса здароўя. Я просто вырашыў не рабіць гэта зараз, а вярнуцца пазней, і ў выніку забыўся пра яе просто. Вау. Так. Мне зараз з гэтым здароўем дадатковым патрэбна прайсці нейкі паркурны. Ну, да шляха болю тут будзе далёка. Таму я не перажываю. Так. Опс. А чаму ты навошта гэтая платформа, яна ж не патрэбна? Там просто злева яна была. Пачуванне, што там сакрэтачка яшчэ ёсць. Оп. Опс. Не атрымалася.
Зноў жа, да шляха болю тут далёка. Ой. Тут адпачынак. Да. Крывыя шыпы там гэтыя. Тоўстая. Бля, тут я ж націснуў. Гульня. Золота. Ай, скінуў сябе літаральна. А, я зразумеў, у чым падыход. То бок, мне патрэбна прайсці з блакітным здароўем, па сутнасці зрабіць гэта ўсё. Чакайце-ка, а там налево што? Да блин. А чаму не атрымліваецца зараз? Угу, зразумеў. Зараз я памру, канешне. Да ё-маё. Так. Я мог сабе, можа быць, дарэчы, уставіць паркурную хрень. Цікава. Я мог бы сабе уставіць кроў вулья. Таямнічая яйка. Добра, яшчэ одно таямнічае яйка. Іх вельмі абмежаваная колькасць, калі што. Добра, гэта яно і ёсць. Ядро жывой крыві. І нас вяртае назад. Там быццам бы якая гэтая лакацыя, як быццам бы месцам мар. Там літаральна вось гэта лётаючыя хрэні былі. Будзе стрым, пачну яшчэ якраз у гонар яго чытаць кнігу пра гісторыю чэхаславацкага легіёна. Дарэмна чэшку вучыла ці не? Ну, дурная ідэя. О, віншую Кастуся. Віншаванне з днём народзінаў. Я не ведаў. Вось так вось я, блин, у гісторыі разбіраюся. А чаму я дзіўна неяк мне паказвае мяне на мапе? Я ж унізе там знахажуся. Ну, рэальна, бачыце, дзе амулет паказвае мяне? Компас. Зламаўся неяк. Дарэчы, за кожнае такое яйка сабранае нам расказваюць дадаткова яшчэ крыху лору ад гэтага геолага, там не геолага, археолага, выбачаюся. Вось, але я зараз да яго, можа... Час у нас ёсць? У прынцыпе, блин, часу няма ўжо. Трэба скончваць. Прям зараз патрэбна скончваць. Гэта быў апошні, дарэчы, амулетик. Блин, яшчэ хацелася б, конечно, схадзіць да таго чэла з амулетамі, каб ужо закрыць пытанне з амулетамі до конца, таму што гэта, па сутнасці, апошні амулетик, і я магу сабе слот апошні адчыніць, і он можа мне нешта распавядзе. Ох, чат. Блин, трэба глянуць. Давайте я на працу пагляджу, што ў мяне там. І, можа, з гэтага вырашыў, што буду рабіць. Трэба ісці, чат. Трэба ісці. На жаль, не дараблю я зараз гэтую штуку, таму што яна займе яшчэ 15 хвілін, як звычайна там дабрацца яшчэ да яго патрэбна, а ў мяне на гэта часу няма. Таму я проста тут на лавочку пройду. І пакіну гэта на наступны раз. Hollow Knight у нас пакуль на паўзе будзе. Увесь дадатковы контент мы гэта будзем рабіць трохі пазней. Не таму, што просто тупо я не паспяваю яго рабіць. 103% завершанасць гульні.
Я бы хотел, у нас засталося тут літаральна уже мелкія розныя штукі, у нас засталося калізей, кветку аднесці і пантэон. Пантэон я вось не ўпэўнены, мне гучыць настолькі душна, што я не ўпэўнены, што я буду яго рабіць, але мы паглядзім. Заўтра у нас будзе Міо, і Міо мы будзем лупіць да самага моманту, пакуль мы не атрымаем сабе ключыкі. Вось. Таму мы будзем у яе гуляць. І пасля гэтага, можа быць, там просто ўжо ў канцы гэтага месяца праз пару тыдняў усяго выходзіць стыкс. Я не думаю, што... Я думаю, Міо будзе канфліктаваць са стыксам яшчэ. Нават, і мы ні халер не паспеем. Вось. Так, давай у Рейдас. Давай у Рейдас. Давай паглядзім, хто у нас ёсць. Ляцім. У нас ёсць Лілзорка, так? Я бачу толькі Лілзорку. Добра, ляцім да Лілзоркі. З вами мы побачымся заўтра. Заўтра ўжо будзе Міо, як я сказаў. І ляцім. Ляцім. Лілзорка зараз... У чым? У Overwatch другім. Ляцім. Ну, і зараз якраз матч пачынаецца. Так, бачу таймер, там альбо што. Яна чакаем. Ляцім.